Так, вітаю всех. Ой, прабачце. Ну, гэта я, карацей, зараз проста чекаю свой гук, таму што я паглядзела ў запісе мінулай трансляцыі, пасярэдзіне запісу проста гук ляснуўся, і я не ведаю, гэта Twitch, мабыць, калі захоўваў запіс, так гук ляснуў. Або так і было ўсю другую палову трансляцыі. Ну, тады я не ведаю, як вы за мной тады размаўлялі, таму што мяне там проста за ляснутым гукам было не чуць. Так што мне падаецца, што на стрыме ўсё было норм, а калі Twitch вось захоўваў запіс, то штосьці не так пайшло. Вось. Ну і добра тады, што мы спынілись хутка, адразу пасля той кат-сцэны. І больш у нас, ну, там была вялікая кат-сцэна, на жаль, на паўгадзінкі, так што вось. Ну я зараз пераскажу тады, што там здарылася. Магчыма. Для тых, каму цікава ўсё ж такі. Ну і гэта такой будзе ўступ да гэтага апошняга. Не, гэта не апошні стрым, таму што я буду яшчэ мінімум гэты стрым з фіналам, і будзе яшчэ мінімум адзін стрым, дзе я буду пастгеймна ўсё выконваць, і ў DLC пойдзем. Я не ведаю, што там за DLC, но штосьці ж новае павінна было дадацца. Плотнасць хералія зараз скача туды-сюды. Вельмі дзіўныя паказанні зараз. Вось гэтыя скачкі ў плотнасці хералія па-за зонамі збіцці. Мы тут пачулі, што Хікс прызваў біці ў той Порт-Нот-Сіці. І што цябе яны атакавалі, божухна. Калі мы памылялись, і біці зараз могуць у любых месцах маніфеставацца, і хтосьці, як Хікс, можа гэта забіць, тады вся наша цяжкая праца па адсочванні метэаралогіі, метасітуацыі, таймфолных тэмпаральных дажджэй, усё гэта на смарку, карацей. Няма зараз сэнсу прадказваць дажджы, калі ўсё роўна біці могуць і без дажджэй з'явіцца. Я яе паверну. Хей, Сэм, ад металломщика. Ты все еще там ходишь по своим шляхам, доставляешь. Мне тут одному уже сумно. Я ведаю, што я жалавалася толькі калі яна тут жыла, но цяпер, калі яе няма, я ўжо не магу нічога зрабіць, думаць ні аб чым не магу. Ну, ўсё яшчэ ў параўнанні з тым, як далёка Амелія ад цябе. Мая дзяўчына тут прям пад бокам. Таму я, карацей, зберусь, папрашу выбачэння і буду на каленях прасіць яе, каб яна павярнулася. Ну, окей. Хронікі Арана, глава 5, конец падарожжаў. Хей, Сэм. Заходи ў той сейфхаус, якой я тебе... Ты заходзіў у той сейфхаус, якой я тебе падбудаваў? Так, мы там былі. Я хацеў далажыць адразу дырэктару, калі ўсё пабудавалася, но я ніколі да яго не дазваніўся. Няма ніякіх манераў у него, Пасля ўсяго, пра што я прайшоў, я не расплакаўся, і па сакрэту, мабыць, я і расплакаўся.
І ў той момант, калі я думаю, што ўсё, я там памру адзін без связі, потым як быццам ангел да мяне спусціўся. Так, гэта была Фрэджайл, як промень сонейка, яна мяне павярнула ў адзін момант назад да галоўнага Mountain Knot City. Ну, яна выглядзела вельмі стомленай, і штосьці тут як быццам у паветры лётае, штосьці дзіўнае. Плюс Локна кудысьці збегла. Ну, з табой жа ўсё добра, Сэм, так? Я спадзяюся на гэта. Мы тут для цябе. Спадзяёмся, што ты... Караце, у цябе ўсё добра. Працягвай змагацца ў гэтым добрым змаганні. Так, ну шо, ідём? Ведаеш, што за дзень сёння, Бібі? Сёння вельмі незвычайны дзень для твоей маці. Ты тады яшчэ не нарадзіўся, но чым больш свячэй, тым лепей. Хутка ты пабачыш сапраўдны свет звонку, абяцаю. І тады ў нас будзе сапраўдная вечарына. Ну, з днём нараджэння. Sam, check the terminal for available orders. All weapons will be locked. Давайте... я не могу заресайклить. Ну, тады просто зложим. Так, это мне не треба. Так, ну, спадзяюсь, што так будзе добра. Криптобиотаў для Фрэджайл несём, таму што ёй штосьці дрэнна. Ну, конечно, мы возьмем байк. Don't forget, that container isn't airtight. You can't afford to submerge it, even partially. Яго нельга, каб ён да вады дакранаўся, гэты кантэйнер. Ну, сюды. Так, а яшчэ ніякага нельга яшчэ больш нічога взяць. Ну все. Поехали.
Я, правда, не пам'ятаю, що тут на гэтым боку. Have a pleasant journey. We've been getting near constant timefall in this region for a while now. As a result, everything you've built for us out here has been completely destroyed. The good news is, we managed to recover all cargo stored on site and transferred it to the capital Knot City Distro Center. As for the not-so-good news, Chiral printers are currently unusable due to the network instability. Given the circumstances, you might want to consider turning to your fellow porters for assistance. But I'll leave that up to you, Sam. I'm sure you'll come through for us. You always do. Карацей, кажись, я зараз не можу нічого печатати. О, флешка. Зараз збігаю за ёй. І амаль усё, што я пабудавала, знішчана в гэтым даже вже, якія тут зараз ідуць, уже не спыняецца. Не. Ну, я так сказала, что типа можно запытать дапамоги от іншых портераў. То бок толькі што іншыя людзі пабудавалі, у меня зараз вось тут ёсць. А то, што я пабудавала, няма. І што нельга будаваць, наколькі я зразумела. Зараз. То бок я не магу зараз тут пабудаваць вось гэты брэль. Вось тую рэч і хутка туды далеко. Тут прям вельмі много прывідаў, так што я паспрабую спачатку на рэйлах. Глядзім, куды яны мяне даставяць. Не, ну тады все, едем на байке. Пытанне толькі дзе, таму што тут прывіды. Магчыма, вось тут вось. А тут вось гэтыя лётаючыя штукі, но... А, ну тут горы. Не ведаю. Просто лётающих штук, по-моему, можно будет с допомогой байка якраз хутка их проехать, и они не поспеют налететь. Так что попробуем. Ну, пробачить музычки не будем. Мост трава.
Наш улюбленный стелс. Но... О, офигенно. Не застревай. Не-не. Нормально? Стой. Ох. Голодный вор это как каменюка. Ну добре, что они хоть не могут сходить шупальцами. Капец. Кто ты? Я его 3 години буду забивати контентами. Хероли у меня и так много, так что я пропоную. До речі, треба було взяти ракетницю з собою. Я тільки зараз подумала. Прям сам есть. До побачення. Треба все ж таки тут зараз посидіти, тому що грузу вільно дренно. Все, поедем так далее. Я ж забула розповісти, що відбулося наприкінці минулого стриму, де гук зламався. Короче, коли ми забили, не забили, коли ми добили ось гэтага Кліфа Ангера, якого грає Мадс Міккельсен, там была такая кат-сцена, мабуть, корональная, мабуть, такая немного эмоційная, вот, где Сэм такой, кто ты, и нават Биби ему амаль не отдал, потому что мы разумели, что гэта ўсё просто одна великая подстава, яго подставили, забрали яго дзіцё,
забралі яго жонку. Вось. І ён проста хоча павярнуць сюды свайго рабёнка. Вось, но калі... Бачыце? Ладно, далей пешкам. Трэба было взять, до речі, з гэтай кропкі мотоцикл. А не пешка, все, не бачу наш наступний варіант. Та як ти мене... І, карацей, калі вось Кліф насвістваў песню, якую ён насвістваў у дзяцінстве свайму рабёнку, яе працягнуў насвістваць Сэм. Вось. І гэта падстава на той, на якой я думаю, што насамрэч гэта Сэм яго дзіця ўжо вырасшае, таму што гэты Кліф, ён задоўга да нас існаваў, то бок задоўга да гэтага Бібі. То бок там, типа, ён там памер, вось калі былі вось гэтыя эксперыменты на Манхэттэнскім масту, калі толькі вось здарыўся першы Стрэндер. А тут, типа, ўжо вось гадоў 20-30 прайшло з яго. Вось. Тут яшчэ я не бачу другога поінта для гэтай рэйцы, но зараз паспрабуем. Просто паглядзім. Вось, і Кліф яшчэ, вось калі вось Сэм насвістаў, Кліф такой сказаў, што я чуў, што тваё імя Сэм Брыджес, Сэм Портер, а потым, а вось тое, што цябе зараз пераназвалі на Сэм Брыджес, я не чуў. Вось. О, аллилуйя, дзякую, што вы тут. Просто, слава Богу. Гэта значит, што тут нема прывіда. Ну, гэта говорить, звычайна. Вось, і Кліф такой, типа, я просто хочу справедливости, каб свет был лепей, бла-бла-бла. Ну, я не памятаю дакладна, так ли ён сказал. Ну, короче, что мы пришли до поразумения, мы обнялись, и он пустил слезу, и все на этом скончилось. А Сэм такой, шо отбывается, ничего не зразумела, вельмі цікаво. Вось. Шапки. Вот так, мы тут у нас заўсёды были. Витаю, Винтик, шозную дождь. Тут уже все, всех накрыл дождь без спонсий. Так что вось. И мы повертаемся на самую первую локацию. Можно кудысьці хутенько добраться. Вось, но самое цікавае, што вось мы выйшлі з гэтай анамаліі і з намі что называется, землетрус.
Карацей, зараз хутка раскажу. Мы выйшлі з анамаліі і мы пачулі паведамленне, точнее з намі звязаўся Дэдман і сказаў, што ён знайшоў інфармацыю, не знайшоў, а што ён знайшоў апошні запіс нашага босса Дай Хардмана, якога зараз вось захапіла Амелія на пляжы. І вось там яго прызнанне, што так, ён сцёр все дадзеныя пра сябе, ну не толькі пра сябе, што у Брыджэса, у базах даных няма ніякіх доказаў таго, што Амелія сапраўдны чалавек. То бок вся камунікацыя з ёй ідзе праз галаграмы, і на гэтым настаивала прэзідэнтка, яе маці заўсёды. Таму што, ну, як падаецца, Амелія нарадзілася ўжо на пляжы, і то бок у вось гэтым шве паміж жывымі і памерлымі, вітаю я з ласк, і што яна як быццам так яе, калі вось яна нарадзілась, там паспрабавалі павярнуць да гэтага, да міра, да сусвету жывых, но яе цела там было вельмі хворае, то бок яно там еле развівалася, яна там, грубо говоря, была прыкована да ложку. Вось, і таму вось Амелія заўсёды прадпачытала тусіць на пляжы, і так як у яе былі вось гэтыя здольнасці думаць як у Сэма, яна магла сваёй душой, грубо говорячы, падарожнічаць на пляж і такім чынам жыць там, а не быць прыкованай да ложку. Вось. І вось дзесьці з 20 гадоў яна ўжо поўнасцю, ну, то бок да гэтага яна як не намагалась там яшчэ жыць у сваім целе, штосьці там яго там развіваць, мабыць, лікавацца, а вось у 20 яна ўвогуле такая сказала: все, я поўнасцю пераходжу на пляж, і то бок са мной размаўляеце толькі вось праз пляж, праз вось гэтай галаграмы, і ўсё. Ну і што насамрэч у нас няма ніякіх зараз фізічных доказаў, таму што прэзідэнтка гэта ўсё засекрэціла, ну, месцазнаходжанне цела дачкі. Вось. А потым паказалась Фраджэл і сказала такая, што перад тым, ну, типа, яна дапрасіла Хікса, і што, кажись, за ўсім стаяла Амелія, таму што то бок Амелія дала Хіксу яго здольнасці наконт прызыва біці. Ну і мы ўжо ведаем, што Амелія гэта істота вымірання, то бок у яе супер-пупер здольнасці, яна можа пачаць увогуле прызваць прывідаў вось такіх велізарных і пачаць вось, грубо говоря, апакаліпсіс, вось, грубо говорячы, апакаліпсіс. І зараз тое, што мы вось падлучалі, рабілі гэтыя вузлы, вось гэта все павышала плотнасць хіралія, і падаецца, што гэта насамрэч была яе мэта увесь гэты час, то бок павысіць плотнасць хіралія, каб у яе было яшчэ больш сіл, каб вось тое, што было вечны дождж, і вось гэтыя вось істоты выходзяць з таго боку па ўсім свеце. Хоть ракетницу нам дали.
пытаюся джампікер гэта біці. Пачвара з таго боку з пекла, можна нават так сказаць. Дзе яна? Ой. Залазь. Зараз він тут вилізе. Так, дрэнная навіна у чым? У том, што скончылись запалы. Я не могу користатися винтовкою. Дякую, гульня. Що так люблю. Кидай. Нормально. О, дякую.
Ой, ой. У меня одни шотганы. Я его не бачу. Дома. Ну, ще й так можем. Ну, далеко шотганом тут нема сенсу. Ах, пусть. Я його там бачу. Дякую. Дякую, Нема ні ватшот. Давай. І ще. Це він толкає. Ну все, я зараз помру. Сэм. Или что я натискала бег? Ну все, мы полежим зараз тут. Отпочнем.
у меня еще нема. Угу. Як цудовно просто. Есть. Гэта вельмі дрэнная мепа. О, круто, тут можно хоть резаться. Доброе. Ну, хоть не одна я тут помираю. Только не спочатку. Так. План наступний. Зараз засесть ось тут наверху. І все, тому що ми зараз набрали стільки зброї. Видно немного. Ці говорячи. Трымаемся. Все, тут ёсць вось гэты, дзе можна хавацца. Что? Где? Что меня забило? Ладно, будем обережненько больше. Разумели.
Дякую. Дякую, Коля. О, я хожу по ветру. Нет. Есть. Ага. Ладно. Если... Ну, залезь. Ну, куда ты... Не, все, бежим отсюда. Не подобается знакомиться. Так, это мне не треба.
Ага, забейте меня еще вперед. Ну дякую, что хоть так. Yes, you did it, Zap! Oh, I could kiss you, you sweet son of a bitch! I thought it was all over. Odpoczywałem. Потому что нам вельмі дрэнна. Ура! Вітаю всіх рэйдераў! Тут у нас фінал першай часткі. Так што калі хтосьці не хоча глядзець, то не глядзіце. Усё, што магу сказаць. Вітаю, як Андрамеда. Як там, як сябе. Падабаецца, не падабаецца, або такое сабе. Чакаў горшага? Ну так. Пагаджуся. Так, гэта. Давайте вось так. Хотя... Ладно. А, яшчэ вось гэта. Ой, як прыемна, што вось няма гэтага дажджу. Даволі шмат надарэчнасці, але па факце дробных геймплейных. З гэтым можна жыць пакуль што. Крыптабіёты. Моя кроў. Яшчэ кроў. За шкелет. Сюды. There we go. There we go. И насамрэч я праходзіла Андрамеду, і мне там не хапіла насамрэч вось гэтага
я не ведаю. Гэтай глыбіні персанажаў, можна так сказаць, таму што у першых Mass Effectах, ладно, у першым у меншай часткі, вось другой, і нават у трэцяй, там былі вось гэтыя якісь у іх, супер-пупер іх там гісторыі, якія пераплетались нейкім чынам з галоўным сюжэтам. Або там былі вось всякія фракцыі, всякія вось гэтыя, якія ўплывалі, не ўплывалі, а нейкім чынам там у цытадэлі сидзелі. То бок гэты комплексны свет Mass Effect'а мне у Андрамедзе, то бок ён якімсьці куцам, то бок паказаўся, вось прыляцелі людзі ў новую галактыку, і ўсё. Так, у іх там есть якосьці іх сіндыкат, так, крымінальны, якой там толькі паўстае. Он такой маленькі, ні на чого не ўплывае, а ў асноўным Mass Effect'е там прям усё прям вельмі павязана, то бок тыя з тымі, а вось гэты там карумпаваны, таму што ў яго там, і не ведаю, там жонка ў гэтым, карацей. У Mass Effect'ах асноўных была вось гэтая ўселенная такая, я не ведаю, добра прапісаная, можна так сказаць. А вось у Андрамедзе такое, ўсё па вершкам, то ўсё, вось вам ваша новая галактыка, вось вам вось асноўныя фракцыі, і яны якісь, я не ведаю, плоскія, што ли. Няма ў іх вось гэтай складанасці, перавязанасці, потому што ў асноўным Mass Effect'е там што яшчэ крута ж было, што тебе ўжо кідаюць у гэты свет, то бок гэта не тое не гісторыя пра тое, як мы упершыню сутыкнулі з іншаземцамі, а ўжо мы з імі даўно ў кантакце, там вось тое, што там адбывалася, то бок цікава дазнавацца, што ой, а мы з гэтай расай ваявалі, або тая раса там то-то, або там вось гэта історыя, как чалавечества уваходзіла ўпершыню ў гэты альянс на цытадэль. І вось, то бок, гэты вялікі багаж гэтай гісторыі. Так, тут, у Андрамедзе гэта немнога ёсць, таму што вось гэтыя ж людзі з таго свету ўжо новый, но у гэтай новай галактыкі няма такой складанасці, гісторыі, якой і прапісанасці гісторыі, якая была ў асноўных трох часцінах. То бок, па-добраму мы павінны былі прыляцець у гэтую новую Андрамеду, і там павінна была быць у Андрамедзе вось гэтая свая, прям вось гэты пласт гісторыі, у якой мы вклініваемся. А так мы прыляцелі, гэтыя ваююць з гэтымі, усё. То бок, няма ніякай там вялікай гісторыі пра тое, што насамрэч гэтыя з гэтымі раней там былі, напрыклад, сябрамі, там, у іх былі вот такія адносіны, а потом там здарылось то-то, я не ведаю, там, такой-то шкандал. Не, тут просто факт такой, вось яны ваююць, усё. Такой, окей. І нават не якоюсьці такой вайной прям супер-пупер складанай, а просто вось мы ваюем, то бок няма такога, што вось яны там, вось той наш фланг, вось той бог там яны прыпіраюць, а вось тут вось у нас есть гэты, то бок гэта не такая прям вось сур'ёзная, як ваенная рэч, якая, мне падавалась у першым Mass Effect'е была, а там такое, такое. Вось мы воюем. Я же взяла. Я не туда пришла. Но на самом деле, раз уж я сюда пришла, ладно, я думала, я тут что-то могу сделать. Не могу. Что такое? Я памятаю про Андромеду.
яна мне вось падалась вось самае галоўнае, што яна вось так не так глыбоко была прапісана. А ў астатнім, то бок сам дызайн планет, сама вось гэтая іменно графічна, як там выканана. То бок ты там лётаеш, вось так прыгожа, калі ты прылетаеш на новую планету, ты бачыш яе з арбіты. Гэта все супер, прям офигенски выканана. Я прям кайфовала. Ну, потому что я люблю sci-fi. Вот. І ўсё астатняе, і тэхналогіі іх, і броня, і вось як-то, ну, геймплейна. У меня были проблемы только именно з волнамі ворагаў і дрэнным левел-дызайнам. Ну, як гэта выглядае прям. Так, Фрэджал у коме. Но гэты крыптабіоты, які ты прынёс, мы павінны яе павярнуць з імі. Ну, спадзяемся, што яна зараз павернецца на ногі. Ты добра справіўся, Сэм. Sam. You're back. Ты павярнуўся. Тое яшчэ падарожжа было. Асабіста, калі ты адзін. Зараз, калі мы вся каманда разам, вся каманда, Die Hardman таксама? Too much traveling to and from beaches in such a short span. За такой кароткі час яна занадта багата туды-сюды стрыбала на пляж і назад. Яе малекулы ў джетлагі, можна так сказаць. Яе сістэма гамеастаза была вельмі пашкоджана. Ей патрэбен адпачынак, но зараз яна... Ну, карацей, усё зараз будзе добра. А дзе дырэктар? У іншым пакоі. Супрацоўнікі знайшлі яго цела проста на палу. Таксама, як ты. Як з табой тады было. Калі Кліф цябе забіраў. Нават пасля дэкантамінацыі яе патрэбен час. Яшчэ зараз тут. Восстановіцца? Сэм, ты прыйшоў. Хочаш есці? Дзякуй. Падаецца, што я цябе ўсё ж такі патрэбна. Хто б мог падумаць? Усё ж такі гадзіннік ідзе, не так ли? Цікае. Сам тут вялікі кур'ер. Адзіны, хто можа патрапіць на пляж Амеліі. Ты не ў тым стане, каб гэта рабіць. Гэта не добра да цябе і да Сэма. Калі я зараз намагаўся знайсці пляж Амеліі, я кое-што знайшоў. Калі пляж гэта як мульціуселенная, яе пляж існуе на больш высокам крокі існавання, чым нашым. Вашы я магу знайсці, а яе ён небачны, недасягальны нават для Фрэджал. Напрыклад, як крывяносная сістэма. Наш пляж, гэта як усе нашы пляжы, гэта як капіляры, а пляж Амеліі гэта як сэрца, і ён пампуе кроў на нашыя пляжы.
Яе пляж як дае is in поток, control. дае пульс. Яна дыктуе ўсё, кантралюе ўсё. You have Вы been разумееце? able to Яна travel кантралюе ўсё. against the flow and reach her. But having done so, Зараз if she трэба does будзе not wish to let you go, падарожнічаць if супраць she потока. wishes to keep you, she can. Fragile and Die Hardman broke free from her beach, didn't they? Но калі яна захоча цябе заставіць сабой, ты не зможаш выбрацца. I was forced out, repatriated, if you will, by her. Forced out. Why? Но Фраджил же збегла і іншыя, таму што яна меня выкінула. She wants you. Яна Wants you to go to her. прымусіла меня That's her final wish, рэпатрыяваць. don't you think? А цябе яна хоча цябе. Гэта яе апошняе жаданне. So Ты ж не... that's it, huh? I'm Ты ж не always думаеш the па-іншаму. this is her endgame. Так, гэта яе план, так? Яна істота Just so we're вымірання. clear. І гэта яе мэта. If I want to stop the last stranding and come back in one piece, I need to go to her beach and talk her out of it. That about right? Correct. І так, As каб cliché гэта as ўсё it скончыць, sounds, мне трэба патрапіць на you're яе our only пляж hope. і адгаварыць яе ад усяго гэтага, quite так? frankly, Правільна, ты I наша doubt even апошняя you can надзея. change her mind. Но If you can't make her see я reason, сумняваюся, што нават ты зможаш You'll have змяніць to kill яе her. думкі. then А you калі kill не, her. а калі не атрымаецца, цябе трэба будзе He'll забіць save the яе. world, І калі ты заб'еш but яе, ты you'll be выратуеш stranded свет. outside of it. Но ты будзеш звонку яго заўсёды. У іншым вымярэнні. Might as well make it official then. Ну, тады давай You афіцыйна ready гэта to deliver the зробім. package? Гатова даставіць пасылку? I'll talk to her. Maybe she'll listen. But with the shape the world's in, it'll only be delaying the inevitable. Still, if it buys us time to try and build something better, a new lease on life, at least for a little bit, well, I can think of one woman who made the most of a chance like that. Я паспрабую паразмаўляць з ёй. Nothing lasts Нават forever, калі not even the гэты world. свет ужо каціцца ў одно But we месца, gotta keep it going as long as we can. любая адсрочка нам Patch the дапаможа. holes, change the parts, all that. So we can say we had a good run, that we lived. Мы Thought you павінны didn't like having паспрабаваць. to handle things with care. Because it was hard enough keeping my own shit together. Ну, Back тут when we вельмі met at the кранальныя cave, прамовы the only thing I ў cared яго. about was making it to the next sunrise. Sure as hell didn't care about America or the future. I was living a lie, hung up on past regrets. I Я was жыў broken, у хлусне. but somewhere along the way, Я быў I started зламаны, changing. жыў у горі. Started meeting people that made me Но think на that гэтым maybe шляху it я wasn't all пачаў bad. змяняцца. Пачаў сустракаць People that put their faith in людзей, tomorrow and in і мне me. падалося, што не ўсё так і That дрэнна. kept the lights on. Яны waiting for верылі ў hope to будучыню, arrive. верылі ў мяне. So I gotta deliver for their Так sake. што я павінен дастаўляць дзеля іх. Even if it means you never come back. Нават калі гэта будзе значыць, што ты ніколі не павярнешся. Fucked if I do, fucked if I don't. Right? У любым выпадку мы ўсё ў лайне, не так ли? Take care of Lou. Паклапаціцесь пра Лу. Couldn't find a working still Так. mother east of Port Knot City. Kid's done enough. No more. І Alright. не выкарыстоўвайце больш яго. I'll do my best to nurse our little one back to health. Так, мы паспрабуем яго выхадзіць.
Okay, concentrate. Так, Help me сконцентруйся. look for Emily. Дапамажы мне шукаць Амелію. Reach for her, Sam. Feel her. Пацянись да яе, адчуй яе. I know you love her. You love her. Я ведаю, што ты любіш яе. Ты любіш яе. There. Вось. Sam. Сэм, вось ты. You wanna go home? Хочаш павернуцца дадому? Пайшлі дадому. It's okay. Усё добра. I know the way. Я ведаю шлях. Эпизод 13. Сэм Стрэнд. Пляж Амелія. Спыніце выміранне. Знайдзіце Амелію. Мне падаецца, вось там вось мы былі наверху. І вось тут вось штосьці адбывалася. І ён сам гэта сеў. London Bridge is falling down. Falling down. Falling down. London Bridge is falling down. My fair lady.
The last stranding has already begun. Апошні стрендінг уже почався. Amelie? Амелія? You're too late. Ти What спазнився? took you so long? Чому ти так довго? Your voice. Твій голос. You still don't know who I am, do Ти you? все ще не ведаєш, хто я, не так ли? Who are you? Хто ти? Sam, Сэм. I knew you'd come back. Я ведала, што ты павернешся. А, і яшчэ адна рэч з мінулага стрыма, якую заглушыла, гэта тое, што ў прэзідэнткі не магло быць дзяцей, таму што яе ў 20 гадоў канстатавалі рак шэйкі маткі. І яна не магла нарадзіць Амелію. То бок яшчэ пытанне, адкуль Амелія ўзялась. Sam, listen to me. Сэм, паслухай. I love you, Sam. Я люблю тебя, Сэм. I'll be waiting for you on the beach. Я буду чакаць цябе на пляжы. I've been waiting for you. Я чакала Right цябе here, ever since. з таго момента. Прям тут. You were supposed to stop me. Ты павінен быў Stop all of спыніць this. мяне, спыніць усё гэта. Bridget? Брыджэт? Yes, Так. it's me, Sam. Гэта я, Сэм. Where's Amelie? Дзе Амелія? Where she's always been. Там жа, дзе я заўсёды. Недзе. My daughter, Samantha America Strand, Маей doesn't exist. дачкі Саманта Америка Стрэнд не існуе. Amelie doesn't exist. Амеліі не Not in існуе. your world. Не ў тваім свеце. I'm sorry, Sam. Прабач, Сэм. I've had to wear a mask for so long. Я павінна была насіць маску так доўга. Amelie and Bridget are both Амелія і Брыджэт — гэта обе часткі мяне. What's this supposed to mean? quiet. Што гэта павінна значыць? There's Ціха, я no time for распавяду. questions. Няма часу для пытанняў. Паслухай, Just listen. проста паслухай. Do you understand, Sam? Разумееш, Сэм? Amelie and Амелія Bridget, і Брыджэт those are just names. — гэта проста імёны. What I am is an Тое, што я extension of ёсць, гэта істота вымірання. it. So, Так што, knowing what you know now, ведаючы тое, што ты ведаеш two зараз, choices. у тебя ёсць два выбары. Let's getting shot, one of them. you wouldn't come back if it happened here. you know. Выстреліць — гэта адзін з іх. You'd be straight on to the afterlife. Ты не павернешся, But no. калі гэта здарышся. Ты пойдзеш not one of them. напрамую у тое жыццё. Но не, гэта не адзін з іх. Забіваць цябе — гэта была б вялікая памылка. Я гэта ведаю лепш за ўсіх. The last stranding has already begun. Апошні стрендинг уже пачаўся. A seam has formed from Шов my beach сфарміраваўся з and the майго beaches of пляжа every soul in America. да пляжаў кожнай And душы soon it ў will be Амерыкі. inundated by a vast surge of antimatter starting here. І хутка там гэта ўсё выбухне, пачнецца No more. з вялікага выбуху Consumed by an антыматэрыі. explosion. Свет Big bang. знішчыцца у гэтым выбухе, у вялікім выбухе, That brings us to бік-бэнге. your first choice. Так што вось твой першы выбар. Nothing. Нічога не зрабіць. Stay here with me Застацца тут са мной and bear witness to the і назіраць за канцом света. Just watch it burn. Глядзець на тое, як усё гарыць разам with me са мной, until the last flame winks out. пакуль апошняя Doesn't sound so bad, does it?
пакуль не загасіцца It's not like the апошні world has long вугаль. left anyway. Не так гэта і дрэнна, не тое, што гэтаму свету доўга засталось бы і без гэтага. Then there's the second choice. А потым другой выбар. In expanding the network, you brought people and Расшыряя beaches together, сеціва, integrating ты them into a аб'яднаў greater whole. людзей, іх пляжы ў вялікую сувязь, у But вялікае in doing сеціва, so, як гэты you кіпу. also bound them to my Ну калі ты beach. гэта зрабіў, ты The very прывязаў beach іх where да I майго opened the пляжа. gates to the other side. Гэтага пляжу, дзе я зараз адчыніла брамы да таго боку. Ты не можаш спыніць тое, што But if you cut ідзе. me and my beach loose, Ну калі ты perhaps адрэжаш you can мяне stop і мой it from пляж, spreading. магчыма, ты зможаш спыніць You гэта might just prevent the last stranding. і And прадотвраціць mankind will live ластрэдзінг. to die another day. І It doesn't have to end here. у чалавечества будзе яшчэ адзін It дзень. does. І гэта не павінна на The гэтым beach is сканчацца. doomed no matter Павінна. what. Гэтаму пляжу канец, не One гледзячы will ні на tell you што. that. Ты ж бачыш. Which is why we must sever our connection. Таму мы павінны That'll be it. The end of the Death Stranding. раз'яднаць нашу сувязь. Гэта будзе канец Дэф Стрэндінгу. Ты не можаш спыніць неадврацімае. Happen either today Шостае or tomorrow. вымярэнне здарыцца. Сёння або You заўтра. can either end it with dignity, Ты можаш спыніць усё зараз and in a flash, з гонарам or you can struggle за in секунду, vain, або knowing вы full well можаце what's waiting працягваць for the finish. вашу барацьбу і ведае, што ўсё да гэтага і прыйдзе. Those are your choices. Гэта вашы выбары. Гэта твой выбар. Твои варыянты. You kept it all this time. Ты захаваў Perhaps яго you still have a увесь chance гэты to час. stop this nightmare. Магчыма, у тебя ёсць шанец спыніць гэты You кашмар. brought the world together. Ты аб'яднаў свет. You have the right to decide У цябе ёсць права Pull the rope. вырашаць. or cut the noose. Пацягні за Whatever you вяроўку do, або don't абрэж hesitate. яе. I'm ready, Но... Sandstrand. Make your choice. Ну, карацей, рабі свой выбар. Wait, I don't Пачакай. know what to do. Я не ведаю, што рабіць. Sure you do. Ты ведаеш. After everything, how could you not? Пасля ўсяго, як ты можаш не ведаць? Я проста памятаю, што тут штосьці вельмі... I'm here for you. Always. Абнімашкі, я тут за табой. Like you were for me. Заўсёды, як ты была са мной. Here. It's a dream Вось. catcher. Лавец сноў. Wear it when you sleep, and I'll Насі keep your яго, nightmares away. калі будзеш спаць. І кашмары да always цябе be with you. не дойдуць. When you're all grown up, you'll І need ён it заўсёды будзе з to табой. make us Калі whole ты And when the time вырасцеш, ён будзе цябе You'll have to патрэбны, stop me. каб нас аб'яднаць. You are І the калі only прыйдзе one час, who can. ты павінен спыніць мяне. Ты Promise адзіны, you хто remember. можаш. Абяцай, што будзеш памятаць. Sam, I'll be Sam. waiting for you on the beach. Я буду чакаць цябе на пляжы. I remember. Я памятаю. You knew. Ты ведала. You always knew. Ты заўсёды ведала. Did and I didn't. I had Так, so і я many не dreams ведала. of the future, У меня было столькі I didn't know which was сноў trust. пра будучыню. Я не ведала, which is why I якім decided to верыць. share them with you and the Таму others. я і дзялілась імі з табой і з To іншымі. connect the dots. Ну, каб To make sense сабраць of гэты everything. пазл, усё зразумець, Perspective. тебе патрэбна перспектыва, тебе патрэбен час. Time has no meaning to me. Я існую вне часу. Я не лінія. I am a single point. Я адна кропка. Which is why
Таму ўсё, што я магу рабіць, гэта проста паказаць сябе выбары і дазволіць сябе вырашыць. Nightmares or your dreams? Нашы кашмары гэта твае сны? You found the common thread. Ты знайшоў Strand that гэтую links them ніць, together. адну, якая звязвае гэта The ўсё. only way possible. І ты зрабіў гэта аднім One day at a time. шляхом. Ты жыў жыццё па аднаму дню. Дзякуй, Сэм. A gun won't help you here, Зброя не дапаможа тебе тут. but it still has a role to play. Но у яго ўсё яшчэ ёсць роля. It was the bonds between people that brought the world together. Гэтай сувязі паміж людзьмі аб'ядналі свет And if that разам. is what matters most to you, І калі для цябе on this beach, and I will shut myself in гэта and the так rest of you важна, out. я тут застанусь на пляже і закроюсь ад всех. It can't be stopped. I can't go with you. Я не магу пайсці з табой. All I can do is try to spare Всё, you the што worst. я магу зрабіць, гэта абараніць сябе ад горшага. Why do you have to stay on the beach? Чаму тебе трэба тут залишацца? Sam, Сэм, I am the я beach, і ёсць гэты пляж. and I must stay here Я and павінна ensure that the extinction застацца тут, happens. каб выміранне Even if здарылася it takes тут. tens or hundreds of thousands of years. Нават праз дзесяткі або дзесяткі тысяч гадоў. Адна? That's what an EE does. Гэта тое, што істота вымірання робіць. If I had just done my job, Калі б я зрабіла none сваю of this would have працу, happened. нічога з гэтага бы не здарылася. Но я I не couldn't магла take it больше. anymore. I got so tired of waiting, and I Я figured так that no one стамілася would ад blame me if I just чакання. got it all over with. І ніхто б мяне не абвініў, калі б я рана яго пачала. Так That's what што I did. гэта я і зрабіла. Sounds like hell. Учыць як пекла. But you and the others Но ты came і together, іншыя, вы аб'яднались, сувязались. and you may be living on borrowed time. І, мабыць, But вы you жывёце still have hope. у гэтым жахлівым часе, но у вас ёсць надзея. They fought back. Перад кожным вялікім выміраннем жыццё змагалось. The extinction isn't just Яны паўставалі. Выміранне гэта не an канец, opportunity. гэта магчымасць. And if I have to pay the price for І калі мне трэба заплаціць кошт за гэта, каб быць гэтай ахвярай, так што хай так і будзе. even if we aren't together, Нават калі мы не разам, we will always be connected. мы заўсёды будзем павязаны, Goodbye, Sam. звязаны. Прабач, Сэм. Ой, да пабачэння, Сэм. Ну, прабач, таксама тут падыходзіць. Гэта лялька. A gun won't help you here. But it still has a role to play. Ён тебе тут не дапаможа, но ў яго ўсё ж ёсць свая роля.
Пляж Сэма. Норман Ридус. Мэтс Миккельсен. Леа Седу. Трой Бейкер. Маргарет Куэлли. Томми Эрл Дженкинс. Специальная роли Гильермо Дель Торо. Николас Винден-Рёфен. Джесси Корти. Даррен Джейкобс. Ну, я до края дайшла. Эмілі Брайан. Ну тады давайте я рэзюмэ зраблю карацей. Наколькі я зразумела. Лінсі Вагнер, дарэчы, вось гуляла у нас прэзідэнтку Стрэнд. І знешнасць Амеліі была яе. Карацей. Яна была істотай вымірання весь гэты час. There is no time for questions. Ладно. When you were Цішэй, young, you used to няма have dreams. You cried about them all. часу для пытанняў. Калі мы былі маленькія, у цябе былі кашмары, ты заўсёды плакала за іх. Па праўдзе, гэта былі не тваі сны, яны былі маімі. For as long as I can remember, I've dreamt of the beach. Так доўга, усё сваё жыццё In my waking hours. мне сніўся пляж. Не толькі калі я спала, но і ў жыцці. Many times. Я бачыла тое, назірала за тым, як свет знішаецца On this planet. многую колькасць And разоў. again and again. Бясконцае выміранне Understand зноў, what I зноў і was зноў. seeing or why. Спачатку я не разумела, што я бачыла і чаму. There were other more terrible dreams. І разрушэнне масавага вымірання, як гэтае. And I would always be the one to end it all, І тое, што я буду заўсёды той, хто скончыць гэта. as I have today. Я буду трыгерам апошняга стрендингу, як зараз. Карацей. Зноў, як я зразумела, Амелія і прэзідэнтка Стрэнд, якая нас выгадавала, гэта адзін і той же чалавек. Яна вось да 20 гадоў была прыкована да пасцелі, і гэта яшчэ была, кажись, тады, калі толькі здарыўся першы стрэнінг. І ў 20 там было штосьці пра тое, што яна знайшла свае сілы, і тады, магчыма, здарыўся першы стрэнінг. Вось, і потым падчас першага стрэнdiнгу, таму што ён здараўся там, гэтая першая хваля гэтага катаклізму, прэзідэнт тадышняй Амерыкі, мужчына, ён пачаў эксперыменты над Бібі і знішыўся, таму што ён быў у том же месцы, дзе яны праводзіліся, там выбухнула ўсё нафіг. І прэзідэнткай стала вось яна, Бріджит, ака Амелія. Яна взяла да сябе Сэма і прыходзіла да яго у гэтым пляжы у форме Амеліі, то бок у сваёй маладой форме, і таксама яна, скажем так,
падзелала дакументы, што ў яе вось ёсць дачка Амелія, яна маладая, но насамрэч гэта яе душа, якая заўсёды вось там вось на пляжы. Яна можа сама проста абіраць, як яна выглядае, і у якімсьці сэнсе яна бессмяротная. Вось. І што бок гэта ўвесь час была прэзідэнтка Амерыкі, у якой былі вось гэтыя здольнасці, таму што яна істота вымірання, і магчыма, яна заўсёды існавала, то бок хаця яна вось сказала, што яна нарадзілася, карацей, і вось яна толькі што сказала, што яе з дзяцінства былі вось гэтыя сны пра выміранне, і гэта, магчыма, былі сны пра мінулае выміранне дыназавраў, і вось гэтае ўсё. Ну, вось як яна сказала, но потым яна пабачыла новыя сны ўжо пра будучыню, пра наша выміранне. Вось, і пачала асэнсоўваць, што гэта яна, скажем так, частка яго і сэрца яго. І, ну, карацей, і то бок яна выхоўвала Сэма, і то бок яна вось гаварыла, прабач, што я не была з табой, но насамрэч яна была з ім, яна его, як бы, была з ім вось на пляжы. То бок тое, што вось ён гаварыў, што я бачыў Амелію, много раз мы гулялі, гэта ўсё было на пляжы. Ну, у дзяцінстве, што яна, типа, яго, як гэта, выхоўвала. Першая аперацыя. Мне было толькі 20. Я адчыніла свае вочы і пабачыла пляж. Но ў той момант, калі я прыйшла ў сябе, я павярнулась у шпіталь. Меня разделила на два света. Бриджит, моя Ха, и Амелия, моя Ка, у гэтым свеце. Некім чынам мы соіснавалі, і хутка нашы ўзросты пачалі разыходзіцца. Цела Бриджит пачало старэць, а на пляжы у Амелія не старэла на пляжы. Так што я придумала гісторыю. Я гаварыла людзям, што Амелія была маёй дачкой. Дачка без бацькі, без бацьку і у вельмі дрэнным стане. Паглядзі. Амелія, блин, гэта Гаррі Поттер. Амелія. Па-французскі душа. Душа, якая хлусня. Не існавала Амеліі, толькі я і пляж. Я думала, што гэта быў праклён. Но потым я пачала думаць, магчыма, я магу выкарыстаць гэта. Я паспрабавала дазнацца больш пра пляж, таму што разуменне пляжу — гэта ключ да інтэрпрэтацыі маіх відзений. Видение будучыні. Ну, карацей, я ўсё правільна зразумела. І, дарэчы, тут же дзесьці Die Hard Man. Вось чаму ён запісаў тое апошняе паведамленне? Таму што ён пайшоў сюды таксама да яе пляжа, і яна яго таксама захапіла. Так што ён тут дзесьці. Ну, вось босс, якой тут быў. Ну, змест прэзідэнткі, калі яна аля памерла. Ну, яе цела памерла, ладно. Вось. І ён дзесьці тут. Ну і ён таксама дапамагаў Бриджит, як я разумею. Ён не ведаў 100% пра яе ўсё, но
у яго, карацей, былі грахі за ім. І дакладна ў гэтых эксперыментах з Бібі мы бачылі гэтыя флешбэкі, што гэта ён забіў Кліфа. Дарэчы, па камандзе Брыджыт. Я зразумела, што пляж павязан з сусветам памерлых. Значыць, што там дзесьці ёсць успаміны самого часу пра кожны арганізм, існуючы увогуле. 4,6 біліёнаў гадоў гісторыі. Хіральнае сеціва і ўсё, што далей я зрабіла, была аснована на гэтых ведах. Сімуляцыі, якія раней бы занялі ў нас годы, былі простымі. Усё, што забыла зямля, магло бы было быць перабудавана. Вось. Яна пачала гэтае даследаванне, і Стрэндзінг пачаўся. Першы самы. У мінулым былі гэтыя адказы, я павінна была сабраць іх всіх разам. Сеціва, якое бы прывяло мост паміж пляжам і нашым светем. Так што я пачала даследаваць Bridge Babies. Дзеці, якія павязаны да сусвету памерлых. Якая прычына таго, што я нарадзілась? Якая прычына ў мінулых 5 выміранняў? Адказы на гэтыя пытанні маглі бы дапамагчы мне спыніць гэтыя выміранні. І я заснавала Bridges і пачала будаваць хіральнае сеціва. Но майго цела быў рак, майго ха. Кара ад пляжа. Магчыма, ад таго, што я намагаюсь супрацівіцца яму. І тады моя ха памерла і не змагла скончыць тое, што я пачала. Так што я запытала цябе зрабіць гэта. І ты зрабіў. Ты дапамог скончыць сеціва. Павярнуць все веды ўсяленнай з яе пачатку да гэтага моманту. Кожная таямніца зараз можа быць рашана, як гэта. Аднойчы быў выбух, вялікі выбух, якой нарадзіў час і прастору. Но гэта была больш... Гэта проста быў вялікі пук. Матэрыя і антыматэрыя сябе бы проста закэнселіла і нічога бы не існавала. Но маленькая частка матэрыі выжыла і стварыла свет, гэты свет, у якім мы жывём. Свету, якім парадак і хаос сумяшаюцца. Всё павінна нараджацца і паміраць. Як быццам Уселенная намагаецца павярнуць нас у нічога. Магчыма, гэтыя 5 выбухаў — гэта намаганні Вселеннай усё знішчыць, но нейкім чынам. Жыццё заўсёды выжывае. Дастаткова, каб зноў прабіцца. Ведаеш, я пачынаю думаць, што выміранне — гэта ключ да таго, каб выжыць, каб існаваць. Таму все вялікія выбухі насамрэч зноў нараджалі жыццё, а не знішчалі яе. З яго попелу яшчэ больш мацнее арганізмы паўставалі. Яны ідуць наперакор Вселеннай і гавораць, што мы толькі пачынаем. Выміранне — гэта магчымасць.
Я не ўсё перакладаю, таму што не паспяваю, яна тут вельмі хутка размаўляе, но эсэнцыю, падаецца, атрымліваецца мне тут пераказваць. А цікава, могу ли я пайсці паплаваць? Я насіснула триггер двойчы ў той дзень. Я ведала, што я зрабіла памылку. Я знайшла твой пляж і шукала везде цябе. Сэм. Вось ты. Хочешь пойти до дома? Пойдем до дома. Я хотела освободить тебя от смерти один раз и назаўсёды. Позбавить тебя от яе. Все добро. Я ведаю шлях. Но калі я гэта зрабіла, я нарушила баланс паміж жыццём і смерцю. Я хотела выратаваць цябе. Я істота вымірання. Это мой лёс прывесці наш від да вымірання. Но ў гэты момант ты стаў часткай гэтага лёсу. Ты стаў рэпатрыянтам, і думс пачалі распространяцца. Гэта я, якая дала думс всем. Ну і тады здарыўся Death Stranding. Памерлыя пачалі чапляцца да наш свет. Пачалі войдаўты, выбухы, як каталізатар да нашага вымірання. І гэта быў мой доўг назіраць на гэтым, з гэтага пляжа. І тады я абрала скончыць усё быстра. Ну, каб пачаць апошні стрэндинг, мне быў патрэбен ты.
Я могла бы назіраць за выміраннем з табой по руку. Но цяпер, калі ты тут, ёсць яшчэ адзін выбар. Ты можаш мяне адрэзаць. Раней у яе не было такіх магчымасцей, но ў кашмарах я пабачыла одну будучыню. Там, дзе вы ўсё яшчэ жывы, там, дзе выміранне — гэта наша надзея супраць поўнага нічога, поўнага знішчэння. Як-то так. Soon I'll come around, lost and never found, waiting for my words, seen but never heard, buried underground. But I'll keep coming. Wipe those tears off. And make your heart proud. Soon I'll come around. Lost and never found, waiting for my words, seen but never heard, buried underground. But I'll keep coming.
Yeah. A gun won't help you here. І But it пальбаць still has тебе a не role to play. дапаможа. Ну і ўсё яшчэ ёсць свая роля. Квадратик. Reconnect with living. Зноў перасоединитесь з живыми. Господи. Listen, Sam. I was the Послухай, one that Сэм. brought you and Cliff together again. There Я was вас з something I Кліфам wanted you to know. зноў звела. Я хацела, каб ты кое-што ведаў. And Цябе you're not ніколі alone. не кідалі. Don't you see, Sam? Ты ніколі не быў адзін. You Ты не have to бачыш, live. Сэм? Ты павінен жыць. Пять фігур у паветры. Ага. Вітаю. О, ручки. Сэм. Локна, я знайшла його. Що, де? Я бачу його. Сюди. Мой пістолет. Ён тут, Сэм. Сюди. Дедмен. Сэм. Ми йдемо, Сэм. Готова, Фреджил? Готова. Сэм, бачу його. Don't give up. Не здавайся. You're still connected. Ти все ще приєднан до їх. Пов'язан з ними. Ти все ще пов'язан. Просто. Gotcha. Єсть.
For too long have we lived as Слишком strangers долго to мы one another, жили divided порознь by один walls с другим, built to keep us safe. But now with the completion of the Chiral побудованими network, we стеленами, may at які last повинні move були forward нас as a тримати в people безпеці, ми були united. розділені. Но зараз Today за we come хіральним together to сетью ми можемо celebrate the birth of a new nation, об'єднатися a new разом. nation for a new world, Ми віншуємо народження the нової United нації, Cities of America. нової нації нового світу, I once took an об'єднаних oath городів to support Америки. and defend the Constitution of the United States. And though that proud republic may be no more, Ми притягуємо remain. традиції And so, as your Республіки president, США I hereby і заховуємо їх swear to Конституції. support and defend you, І the як people. ваш президент, я клянусь Let there be no more підтримувати walls і between us, оховувати nor вас, masks наших to людей. hide who we are. Да не будзе больш мур паміж намі. Больш не будзе ніякіх масак, які хаваюць, хто мы ёсць. Let there be a new America. Да будзе An новая America where Америка. we can face one another, Америка, дзе мы where можам we can глядзець аднаму speak our minds and другому open у our вочы, hearts. дзе мы можам гаворыць тое, што мы old думаем, ways і die адчыняць hard. нашыя сэрца. But I believe, my Но fellow старые звычки Americans, that помирают we have the strength медленно. and the courage to Но я rise веру above our о том, past что у нас and есть embrace силы our future. The Death Stranding і храбрасць, is a part of that каб past, пабачыць enduring гэтую shadow. будучыню. a constant reminder of what could have been. That we stand here today is testament То, not to что the мы тут greatness зараз of any one стоим, individual, but to our гэта помнік capacity не to только come together, і кагосьці to the індывідуальнага, bonds но between і us, to our нашай магчымасці collective аб'яднацца, greatness. нашых сувязей паміж намі, All нашай things калектыўнай must come to an end. велічыні. Ourselves included. Но все But as калісьці long павінна as we скончыцца. savor each moment, Мы таксама не find joy вечны, in the promise of но бо tomorrow, мы павінны embrace hope and reject асалоджвацца кожным despair, моментам, we will endure. не паддавацца горачы, мы President працягнем Bridget Strand існаваць, and her daughter, працягнем змагацца. Samantha America Strand, Прэзідэнтка Брыджыт Стрэнд і я дачка Sacrificed Саманта everything Америка Стрэнд in their pursuit of hope ахвяравалі всем that we, the people, дзеля нашай might be надзеі, whole again. дзеля гэтай мары, што мы, That як they are людзі, зноў можам Not here быць today to разам. see the Іх fruits of their зараз labor тут з намі няма, fills us all каб with a пабачыць profound sadness. тое, што яны пабудавалі. But we find comfort in the knowledge that Хоць гэта і Their грустна, memories will но live мы on in the знаходзім Chiral камфорт network у and тым, in што our hearts. успаміны аб іх будуць We will працягвацца, always remain connected. перадавацца праз хіральнае сеціва, і за іх мы заўсёды будзем There is зараз another hero in звязаны. this story, У гэтай гісторыі таксама one ёсць whose яшчэ адзін герой. achievements seem destined to go unrecognized. America still needs that hero. That person without whom we would not be here. Хоць яго гісторыя можа і не запомніць, но нам ён усё яшчэ патрэбен. Яго імя не важна, но вы все ведаеце, пра I каго have a я. message. І для It was гэтага you who героя brought us у мяне ёсць together. паведамленне. You who Ты made нас us whole again. прыяднаў. And while you and I will eventually pass І on, пакуль мы з вамі калі-небудзь Going somewhere, Sam? кудысьці Tired ідзешся, of being the unsung hero? ужо I'm done is all. She's gone. Come on, wait. There's something I need to tell you. са мною все кончена. This Я doesn't Амелі bother you ўжо няма. anymore? Мне трэба тебе кое-што Well, расказаць. that's great. Now, О, would ты you like ўжо to не know how супраць we brought you дакрананняў? back from the Добренька. Ты хочаш даведацца, як мы we цябе were going to павярнулі use з the пляжа? doll, but didn't have one handy, which is when I remembered something else. Now what I Мы think хацелі it is. выкарыстаць Yes. What could be ляльку, more но connected у to нас тут Amelie's няма. Ну speech потым я than кое-што President Strand's ўспомніў. umbilical cord? Гэта Hartman то, thought што that's why she я left думаю, it так, with me in the павінна first place. прэзідэнткі. Unfortunately, It didn't work. yeah, she'd already cut her beach loose. It was Но гэта just спачатку не dust. спрацавала, таму што яна ўжо I адрэзала didn't свой know if пляж. that meant she dragged you into the great beyond or sent you to some other beach. We were really racking our brains.
Мы не ведалі, яна адправіла цябе на іншы пляж кагосьці, або проста заставіла у гэтай пустыне. Мы месяц шукалі кожны пляж A month on the outside. і нічога не маглі знайсці. How long on the inside? Месяц там, а колькі для вас прайшло часу. Не хвалюйся, мы не знайшлі ніякіх азнакаў паскоранага старэння, і гэта прывяло нас да цябе. Дай Хардман нам нагадваў пра яго рэвальвер, якой знік. Мы пайшлі за яго следам і знайшлі цябе. Візуальна мама цябе першая пабачыла. Яна сказала Локне праз іх сувязь, і Хартман пацвердзіў, калі сам ён пайшоў на пляж. І па плану Фрэджэл павінна была закінуць мяне іглу да твайго пляжа, каб мы цябе выцягнулі, но гэта не так проста двух людзей закідваць адначасова. І тут гэта нам дапамагло. Мы звязалі іх з ДНК прэзідэнткі Стрэнд. Яны все сходзяцца ў адном вузле, якое нас всех аб'яднае. Іранічна, не так ли? Гэтая зброя, якая все пачала, аказаўся ключом да выратавання цябе. Амелія, яна сказала, што ў яго была іншая мэта, іншы лёс. Так, лёс не зброя, а... Як это? А ратавальная, карацей, рэч, што бок не толькі як зброя, як палка, якую зрабілі вірёўкай. Жонку Кліфа звалі Ліса Брыджэс. Кліфа забіў чалавек, якога у запісях называлі Джон. У былой ваеннай амерыканскі. Потым яго назначылі памочнікам прэзідэнткі. Гаворылі, што ён знік пасля смерці Кліфа, но потом яго знайшлі памерлым. Но падаецца, што нейкія людзі паміраюць складаней, чым іншыя. Гэты Джон проста маску адзел і з новым іменем потым всплыў. З дапамогай хіральнага сеціва мы павярнулі старыя запісы. Ты адзіны, акрамя нас, з прывілегіямі доступу да гэтых дадзенаў. Можаш паглядзець, но я цябе папярэдзіў. У прэзідэнткі вельмі... Карацей, у прэзідэнткі шкілету ў шкафу вельмі страшныя. Я яму не веру, но я буду працаваць з ім, калі гэта будзе таго каштаваць. Паразмаўляем потым. Sam. Sam? I don't expect you to forgive me. Я не чакаю, што ты мяне Would you прабачыш. hear me out? Но ты меня паслухаеш? I killed Я Captain Clifford забіў Unger. капітана Кліфарда Ангера. I would tell you I did it for America. Я сказаў бы цябе, што я зрабіў гэта дзеля Амерыкі, дзеля любві да нашай I краіны, didn't. но гэта было не так. I did it for her Я зрабіў гэта для яе, because I loved her. таму што я любіў all my яе heart. всем сваім сэрцам. She was everything to me. Яна была всем для Everything. мяне, всем. Now I'm not trying to make excuses. Гэта не just want you to адгаворкі. know. Я проста хачу, каб ты ведаў. That not a day's gone by when I haven't thought about it. Ні адзін дзень не Time didn't праходзіў help. без майго раскаяння. Час не Please. дапамог, Let або me маска не finish. дапамагла. Калі ласка, дай мне скончыць. He, Ён, the captain,
Капітан, saved my life. врятував моє життя. You know why they call me Die Hardman. Ведаеш, чаму мяне называюць Дай Хартманом? Because he Таму што wouldn't let ён me не die. дазволіў мне паміраць. He brought my sorry ass back Кожны home раз ён every time. павяртаў маю дупу. And I loved Я him любіў яго. as much as I loved her. Так само, як і я любіў і яе. And when he stared me down, І калі ён паглядзеў на мяне, that ghost, той прывід, I knew я he was ведаў. here to kill me, Ён быў тут, каб забіць мяне, to make it right. каб павярнуць усё на кола свайго. And why shouldn't he? І чаму ён не павінен быў? Why Чаму ён didn't he? не забіў? He couldn't save his Ён kid. не смог выратаваць свайго His baby. ребёнка. Яго бібі. And that's what brought him back. І гэта яго і павярнула. I guess when he saw I was trying to do my part. Падаецца, што ён America. пабачыў, што я намагаўся дапамагчы Амерыке. He remembered Ён успомніў, who he was. кім ён быў. And he forgave me. І ён прабачыў мяне. God, Боже. but I don't deserve it, God damn it. Ну я гэтага не заслугоўваю. There is no atoning for what I've done. Мне няма прабачэння за мае дзеянні. God. No. Кожны раз я тут плачу. But Но магчыма, maybe this is the next best thing. Магчыма, гэта наступная лепшая рэч, якую магу зрабіць. Maybe he brought me back from the beach Магчыма, ён павярнуў for мяне a з reason. пляжа дзеля чагосьці. One last time. Адзін апошні раз. He wanted me to do this, Ён хацеў, каб я гэта зрабіў. to keep on being Die Я Hardman. працягваў быць Дай Хардманам. No, Не, he didn't. ён не хацеў гэтага. Nobody wants a president who acts like they're immortal. Ніхто не хоча мець прэзідэнта, If you're якой not scared of death, how can you дзейнічае, як value быццам life? ён бессмертны. pretty Калі ты fucking не fragile баішся right now. смерці, як ты можаш цаніць жыццё? А жыццё Yeah, зараз you'll вельмі always die хруткае. hard. But that's what's І gonna так, have to старыя happen. шляхі паміраюць Come together цяжка, and build a better но гэта America. павінна здарыцца, калі мы хацім пабудаваць найлепшую That Амерыку. gun won't help you here. Гэтая стрэба That's her тебе тут не words, not дапаможа. Гэта яна сказала, не я. Thank you, Sam. Дзякуй, Сэм. Ух, Томі Эрл Дженкінс тут адыграў просто на все свае. Не ведаю, сколькі яму заплацілі за гэта. Hey, Sam. Been waiting for you. Lou? Сэм, мы чакаем на цябе. Лу? Dead? Poor thing Помер? was never truly alive. Ну, ён Not in ніколі this не world, быў at least. жывым. Не ў гэтым свеце, як мінімум. The decommissioning order finally came through. Наконец-таки прыйшоў загад на дэкамісію. The Не body можам can't stay рызыкаваць here. некрозам. Яго цела не можа тут застацца. I thought you might want to take care of it. Я думаю, што ты хацеў бы... You could try taking Lou out of the pod Гэта just to зрабіць. see what happens. Можаш паспрабаваць дастаць яго з пода, That would be калі in direct паглядзець, што contravention здарыцца. of an executive order. но гэта будзе нарушэнне And прыказу. there are laws about that kind of І ў thing. нас ёсць яшчэ законы Now наконт that we're a гэтага. nation.
Цяпер, калі мы нацыя, I just couldn't bring myself to do it. я не мог сам гэта зрабіць. But if the Но alternative is defying the president, I can't do калі that either. альтэрнатыва гэта пайсці наперакор прэзідэнту, то я таксама і гэта не магу зрабіць. Не я. All right, Добра. I'll go to the incinerator. Я пайду да краматорыя. Before you leave, Перад I'd тым, like як to ты check something пойдзеш, quickly. я хочу кое-што паглядзець. I just took your cufflinks offline. Я адключыў In that твои state, наручнікі. There'd be У nothing to гэтым stop you стане from removing them. цябе нічога не If you спыніць, did, каб The іх UCA зняць. wouldn't know where you were or how to find Калі you. ты гэта зробіш, то дзяржава не будзе ведаць, You'd be дзе ты, і invisible. не зможа цябе знайсці. Ты будзеш небачны. When you use the incinerator, Калі ты you'll be выкарыстаеш reconnected краматорый, to the network automatically. цябе аўтаматычна I trust перасоедине you да remember what I свеціва. Ты ж гэта ўспомніш? Right, absolutely. Так, абсалютна. Thanks for everything. Дзякуй за все. How's the weather? Як надвор'е? Don't think you'll be needing an umbrella. Я не думаю, што тебе будзе патрэбен парасон. I decided to follow my father's dream after all. Я вырашыла пайсці па Don't крокам I бацькі. won't get mixed Не up with any хвалюйся. terrorists this time. У гэты раз UCA я got з my тэрарыстамі back ўжо не буду We're the first private delivery мець company to справ. get the official approval. Sounds like you're moving up in Усе the world. падпісала са мной кантракт, каб быць афіцыйным іх партнёрам. Віншую, дзякуй. Wait, there's something I have to tell you. Пачакай, мне трэба тебе I кое-што didn't shoot сказаць. Higgs. Я не прыстрэліла Couldn't pull Хікса. the trigger, Не магла націснуць на курок. so I let him choose. Так што я дазволіла Death. яму абраць Or eternal solitude on the смерць beach. або вечнасць на Fair enough. пляжы. You never did like breaking things. Ну, That's right. тебе ніколі I finally fixed it spoken. не падабалось ламаць And рэчы. reconnect. Так, я іх толькі знаходжу і чыню, I'm fragile. і перааб'яднаю. But Not that fragile. Я фраджайл, но не хрупкая. Wanna come work for me? Хочаш Could працаваць use са a man мной? like you. Было The бы world's still broken. полезна. Same Свет as усё before. яшчэ What зломлен, isn't? таксама як і раней. But А we're што still не? here. Но мы ўсё яшчэ We're тут. still chugging along. Усё яшчэ крочым Not наперад. everyone. Не все, Not me. не я. Come on. Ну We же. put America back together. Ты же павярнуў Didn't you? Амерыку, не так ли? Doesn't mean there's a place for me. Ну гэта не значыць, што тут ёсць I've месца got для no мяне. ties to anyone or anything. У мяне няма сувязяў ні да I кого might as well тут. be dead. Я магу быць памерлым. I felt like that when we first met in the cave. Я таксама адчуваў Still do. сябе, калі мы Don't act like you're the сустрэліся same person. упершыню, і ўсё яшчэ я You've сябе learned так how to адчуваю. touch, to feel. Ну ты же навучыўся, як connected дакранацца with да people. іншых, як With адчуваць. us. Ты павязаў много людзей, Everything і мы I павязались touch. да цябе. I lose. Усё, да чаго я дакранаюсь, тое я і страчваю. Sam! Come on, Lou. Ну, жылу. One last delivery. Апошняя дастаўка.
Эпизод 14. Лу. Lay Bibi to rest. Доставьте Биби до крематория. Тема Биби, написанная Людвигом Фосселом, Пае Дженни Планет. Спевает Дженни Планет.
Я пробачаюсь, но мне зараз патрэбен маленькі перапынак. Я зараз павярнусь. Так, я тут, і вау, гэта ён зараз тут свісцеў тую ж мелодыю, што і кліф. Вау, я такога не бачыла. Все. Идем. Теперь я готова до наступных катсцен. Right. I guess Добро. we're here. Ну, мы тут. You still with me, Lou? Ты со мной, Лу? Poor thing was never truly alive. Бедняжка. Ніколі не быў жывой. Ну, як мінімум у гэтым свеце. Thanks for everything. Дзякуй за все. Гэты ребёнок, ён незвычайны. Ён адзін. Кандыдат у бібі? Гэта або ахвяра? A foundation. Фандацыя. A bridge. Мост. Brought you an astronaut. Принес тебе астронаўта. Mankind can go anywhere. Чалавечество можа пайсці ва ўсе месца, нават у той свет, You'll be out of there in no time. нават у космас. And the second all this is over, I'm going to take you wherever you want to go. Ты хутка адсюль выйдзеш, і тады я цябе вазьму з сабой, куды захочаш. Can I help you? Магу я цябе дапамагчы чымсьці? Holy shit.
John, Мать вашу, Is that you? Джон? Гэта ты? Captain, Капітан. what are you doing here? Што вы тут робіце? my wife's checked in. Моя жонка тут They don't want ляжыць. a repeat of last year. Яны не хочуць, каб вы ўсё паўтарылась у In мінулым Manhattan. годзе. Войдаут у Манхэттане. Гэта год пасля Манхэттана. I'm so sorry. Прабачце. I didn't know you were the Я не husband. ведаў, што вы яе муж. This isn't what we agreed on. You said. Гэта не тое, на што everything мы in your пагадзілись. power Ты to ж save сказала, Bibi. што ты выратуеш, што вы выратуеце Cannot release Бібі. your son just yet, Мы or робім ўсё, leave што me можам, when но I не tell you можам it's for вам the аддаць best. сына пакуль. Гэта для найлепшага. Says the woman in the mask who's done nothing but lie to me. Гаворыць жанчына ў маскі, якая толькі і хлусіць мне. I have a duty to protect our country. У меня ёсць доўг абараняць Lies нашу are an краіну. unfortunate necessity. Хлусня гэта неабходнасць. The president gave me the highest level Прэзідэнтка access дала мне privileges. найвышэйшы I've used them доступ to да manipulate the ўсяго. security system. Я выкарыстаў We яго, have каб 5 minutes зманіпуляваць before we set, sir. сістэмамі бяспекі. 5 У нас minutes ёсць 5 хвілін. to talk. 5 Off the хвілін, record. каб паразмаўляць не пад запіс. Take BB and get out of this Вазьміце place. Бібі і бяжыце з гэтага месца. There's nothing I can do for your wife. Я нічога не магу зрабіць дзеля I'm sorry. вашай жонкі, прабачце. Ну, ось так, карацей, жанчын так трымаюць, You were my commanding дзяцей officer. дастаюць. But I Вы былі swore маім an oath to the president афіцэрам, to protect her маім and the камандырам. country at all Но я costs. пакляўся прэзідэнтке, каб If абараніць she яе і orders me to краіну do something, I have любым to do it. коштам. I Калі яна have мне to. штосьці прыказвае, я павінен I гэта served under you зрабіць. first. Павінен. Но пад вамі я And your першым family doesn't служыў. deserve this. І ваша сям'я Any не of this. заслуговуе гэтага. Нічога з гэтага. Why are you helping me? Чаму ты мне дапамагаеш, They catch you. калі цябе 'Cause спаймаюць? you saved my Таму што life, вы sir. выратавалі маё жыццё, Again and сэр. again. Зноў і зноў. When the brass sent us into the jaws of hell, Калі it was начальства you адпраўляла that нас brought us у home. пекла, вы нас павярталі Back then I дадому. thought I was invincible. Тады я думаў, што I thought I я was some kind of action бессмяротны. hero. Думаў, што я герой баевікоў. But I'm not the hero. Но я не герой. You are, sir. Вы, сэр. You're the reason Вы I'm still alive. прычына, па якой я And ўсё it's яшчэ past жыву. time. I paid that debt. Мне пора бы ўжо павярнуць доўг. They're moving your son to a new Яны facility пераводзяць tomorrow. вашага сына ў новую лабараторыю see him заўтра. again. Вы ніколі яго не пабачыце. He'll serve as the foundation of a new Ён будзе communications служыць network фандацыяй новай Sacrifice камунікацыйнага сеціва. for a nation that no Ахвяра longer exists. для нацыі, якая больш не існуе. I wrote down everything you need to know. Я запісаў усё, што вам It патрэбна was the only way to ведаць. keep it off the system. Гэта быў адзін шлях, каб у сістэму гэта не патрапіла. Burn it when you're done. Сажгіце, калі скончыце. The rest is up to Астатняе you, sir. залежыць ад вас, сэр. I believe this belongs to you, sir. Мне падаецца, што гэта ваше, I сэр. can't terminate your wife's life support from inside her room. Я не магу System won't скончыць, So, выключыць вашу жану is the only тут, other option. так што гэта толькі адна апошняя опцыя. Сістэма бяспекі не дазваляюць яе адключыць.
alarm is set to go off if she flatlines. Калі яе пульс спыніцца, то But you won't have long. 5 minutes tops. пачнецца гамон, карацей, будзе вось гэтая сістэма папярэджання включыцца. Ну, не папярэджання, а божа хто. Don't hesitate, sir. This is the only chance you'll get. Гэта адзіны ваш шанс, сэр. Не чакайце доўга. Ну і як толькі яна памрэ, гэта сістэма пачне трывога, вось. Трывога страгерыцца. I'm sorry, Lisa. Прабач, Ліса. Don't worry. Не хвалюйся. I'll take care of him. Я добра яго выгадаю, абяцаю. Promise you. Абяцаю. My animal, Lisa. Моя Аномаліса. Прабач. Bibi? Bibi? Bibi, can you hear me? Бібі, ти мене чуєш? Can you hear me? Чуєш? Гэта тата. Крамуйте, Биби. Биби 28. I just took your cufflinks offline. Я отключу твои наручи. There'd be nothing to stop you from В этом removing them. стане ты If you нічого did, не спыніць, калі the ты іх UCA знімеш. wouldn't know where you were or how Усе to не find будзе you. ведаць, дзе ты, або be як знайсці invisible. цябе. Ты будзеш When you use небачным the для іх. incinerator, Калі you'll ты be выкарыстаеш reconnected to the network крематорый, automatically. цябе аўтаматычна перасоединяць да сеціва. You could try taking Lou out of the pod just to Можаш see what паспрабаваць happens. дастаць Лу з пода, калі That would паглядзець, be што in direct здарыцца. contravention of an executive Ну order. гэта будзе парушэнне прыказу і законаў.
purpose it cannot fulfill outside the pod. Гэтую мэту ён не можа выканаць There is па-за a 70% подам. risk of Ёсць catastrophic failure 70% рыск simply in removing it. катастрафічнай летальнага ісходу, калі ты яго дастанеш. Не, зачинено. Нельга. Угу. Так, магчыма, я штосьці не зрабіла? Мне тому, мабуть, сюди треба. Freeze! Hey, put it down! Drop it! Put it down! Back off. Опускай его. Отойдите. Back off! Назад. Get him! Don't do it! Стреляй. Не. I'll handle this. Я з гэтым разберусь.
Боже, хна. I'm sorry, Captain. Пробачте, капітан. Don't! Не, Got it! You two! Stay there! не стрелять. Оставайтесь там. Hold your fire! И опустить зброю. Thanks for trying, John. Дякую за те, що ти поспробував, Джон. Stop! Стоп, Step aside, sir. We'll отойдите, force сэр. open fire. А то ми повинні будемо He's trapped. до вас. Там тупік. Йон у пастки. Security will take it from here. Служба безпеки поклопотиться об гэтым. Туди. Панель безпеки була знищена. Будемо тоді пробивати. Ну, ускрывай дверь. I'm sorry, Lisa. Пробач, Ліса. I screwed it up. Я все зруйнувала. Це моя I've помилка. ruined everything. Ніхто не заходить у гэты пакой. Ну я же бачу, ти нічого не бачу. Іди паглядзі ў іншы бок. Так, сэр. Не, адчыняйце зараз, ён унутры. Bibi. Don't worry. Не хвилюйся. It's okay. Усё добре. I'll always be with you. Я завсёды буду з тобою. See the sunset. The day is ending. Let that yawn out. There's no pretending. I will hold you and protect you. So let love warm you to love. When I found out I was gonna be a father, Калі я даведаўся, што буду I бацькам, was so scared. я
так быў напужаны, Scared of what it быў такім напужаным. means. Баяўся таго, што гэта будзе значыць. I had to be there for you. Мне трэба будзе быць з вамі, з тваёй маці, нягледзячы ні на што. I couldn't just go off and get myself Я не killed. мог пайсці ў гэтай апаснай аперацыі, каб мяне там проста забілі. Не мог заставіць вас адных. I couldn't. Не мог. Get off of him! Now! Адайдзіце ад яго зараз. I had it all wrong. Я памыляўся. All wrong. Being a father didn't. Бацькоўства не зрабіла мяне напужаным. It made me brave. Яно зрабіла мяне храбрым, I'm sorry. моцным. Прабач мяне. Sorry it took me so long. Прабач, што я так доўга Captain. гэта разумеў. Капітан, паглядзіце на вас. Don't make the same mistake. Не рабі ты тую ж памылку. Be yourself. Будь сабой, Be free. будь свабодным. Oh my God. Боже, Captain, капітан, I need you to hand it over. Shoot him, John. аддайце яго. Прыстралі яго, Джон. Let it go. Адпусціце. Калі ласка. Shoot him. Страляй. I gave you an order. Я дала Shoot тебе him. наказ. Страляй у яго. You told me your name was Sam Яны Porter. сказалі мне, што тваё імя Сэм Портер. But you're Sam Bridges. Но ты Сэм Бриджес, My son. мой сын, My bridge to the future. мой мост у будучыню. Without you, Без цябе I was just like any other cliff. я быў як звычайная Dead end. скала, No way forward. без шляху наперад, у тупіку. But an obstacle. Нічога, акрамя перашкоды. Looking on. Глядзеў на The world свет people like you were trying to build. і на людзей, як ты, і такіх як ты, якія намагаюцца пабудаваць. Dividing people Я раздзяляў людзей. was the only thing I was ever good at. І гэта была адна рэч, у якой я хоць штосьці добрае мог зрабіць. Ну, якую я добра рабіў. But not you, Sam. Но не ты, Сэм. You bring people together. Ты аб'яднаеш людзей. You're their bridge. Ты іх мост у будучыню. And mine. І мой. Come on, Sam. Ну же, Сэм, Stand up. повстань. Is this me? Гэта я?
Oh, God. О, ні. Not BB2. Не Бібі. Не-не-не. Oh no! Прабачце, карацей, так доўга ідзе кат-сцэна, што ў меня геймпад зараз проста адключыўся з-за таго, што я нічога не націскаю. Прабачце, ну гэта вельмі кранальная кат-сцэна. Працягвай. No! О, боже. І ў гэты момант вось тое, што на пляжы было, мы гэта ўжо пабачылі, Амелія з пляжа яго зрабіла рэпатрыянтам, і таму гэты ён павярнуўся, да. Ну, гэта мая тэорыя зараз. Ну, мне падаецца, мы гэта зараз і пабачым. Бо зараз нам усё пакажуць у храналагічным парадку. А, вось кліф. Вось ён памер. Сэм. There you are. Вось ты. Мы гэта проста звонку бачылі, а зараз прям блізка. Падчас тытраў. І вось адкуль у Сэма гэты крыж на жыцця. You wanna go home? Хочеш пайсці додому? Let's go home. Пойдем додому. It's okay. Усё добре. I know the way. Я ведаю шлях. Вось і ти. З повертанням. You understand his
Вы разумееце, што ён больш не Бібі? Яго сувязь з тым бокам была знішчана. Я сама абрэзала гэтую сувязь, так што так. Бессмяротны рэпатрыянт у свеце жывых. Мабыць, дэкамісуем яго? У якімсьці сэнсе? Дастанем яго з пода. З ёмкасці. І я вырашу яго як свайго. Выгадую яго як свайго. Ну, Лу. Прачынайся. Прачынайся. Ну же. Come on, Lou, wake up. Wake up. Come on. Wake up! Lou. Гэта дакладна іншыя бридж-бэйбі, якія вось памерлі на гэтым. Ну, вось вітаюць побач з намі, памерлі ў гэтым. Ну, таму што на іх пабудована гэтае сеціва, як мы ўжо дазналіся гэтыя вузлы. І яны павярнулі яе. Написано и срежиссировано Хидео Кодзимой. Геймдизайн Хидео Кодзима. Арт-дирекшн Юджи Шинкава. Это уже третий раз, когда мы бачим титры, ну ладно. Так что не буду уже читать имя актора.
Death Stranding. Смерть на скрутку. И 4-й раз. Давайте еще раз. Голос Амелії, до речі, Емілі О'Брайен. Ось так ось такі пироги. Три години стріму, амаль 3 години тут катсцени. Тобто вот так у нас був один босс-файт, ну і немного там подорожу, но зовсім немного. Так що ось так ось. Добре, що я спинилась у минулий раз, тому що я би не досиділа до гэтага моменту. Докладно. Тоді вже поздно і так було. Next level trust is you. Next level trust is you. True love is Сподіваюсь, що вам так само сподобалось. Ось. Не просто так же вы тут глядите все гэтые мои покуты. Коротше, і як я говорю, Кліф, ака Медс Міккельсен, ну, Кліф, якого грає тут Медс Міккельсен, батько Сема, тин-тин, ось так ось. Ні, добре, що я зараз прийшла, тому що я не пам'ятала многих моментів. Я пам'ятала основне, що ось ён бацька Сэма, што Амелія за ўсім стаіць, ну і што яна вось істота вымірання, і вось гэты вялікі босс-файты, то бок я памятаю, тому што гэта вау, ты такой прям запамінаючыся вельмі. А астатняе я б дрэнна памятала, то бок пра сеціва, пра тое, што сеціва пабудована на вось гэтых младзенцах, то бок што самі у аснове вузлоў гэтыя младзенцы, то бок я гэтага не памятала. То бок зараз вось гэта Новая Амерыка тогда і пабудавана на вось гэтых эксперыментах над дзецьмі, над немаўляткамі і на целах іх, можна так сказаць. Іншае пытанне, што так, мацері бы і так памерлі, то бок гэта эксперыменты, яны ж, ну, з таго, што зажарныя жанчыны, з імі штосьці здарылася, у іх памерла мозг, і таму гэтыя дзеці становяцца паміж іх смерцю і жыццём, но ўсё роўна, як бы, гэта вар'яцтва. Вось.
Так што спадзяюсь, Кадзіма гэтым будучыню не прадказаў. Як гэтай гульнёй, таму што яна выйшла ў 19 годзе, а ў 20 здарыўся ковід, і мы все пабачылі, як хутка могуць размежавацца все краіны і все людзі. І все тады засели, ну, большасць цывілізаванага сусвету засели туды у сваіх дамах, але ў бункерах. Такія былі справы. Наконт другой часткі. Я не ведаю, калі, но калісьці я яе пагуляю. Хутчэй усяго я яе набуду на Чорнай пятніцы увосені. Таму што тады якраз будуць зніжкі. Таму што, на жаль, зараз, ну, гэта вельмі многа каштуе для мяне. На жаль. Дарэчы, зараз пагляджу, сколькі яна каштуе. На онлайнері увогуле няма близько. Зараз подивимо. І у крамах зараз не бачу, каб было. Ёсць, хаця не, вось ёсць адна крама. Пакуль тут написано, што ёсць у наяўнасці 250 рублёў беларускіх. Каштуе дыск. Ну вось мне нават цікава, дзе гэта крама. Бачу. Ну вось, у іх написано, што і у наяўнасці. Ну вось, калі яна будзе танней, чым гэта, тады і паразмаўляем. А пакуль у меня шмат іншых гульняў не пройдзеных, якія вось ляжаць на паліцы і чакаюць свайго часу. Так што мы сумаваць не будзем. Планы вялікія, планаў много. Вось. Ну і плюс гэта трэба будзе яшчэ 100% дапрайсці на гэта. Все сайды павыконваць, таму што як мінімум трэба будзе піцу яшчэ падастаўляць. І яшчэ іншае. Луиза. Французские акторы дубляжа, итальянские акторы дубляжа, ну и так далее. Там зараз будзе. Іншыя краіны.
Тын-тын-тын. Так, ну все, гэта наша. Зараз. Гэта наша адзнака па всей гульне. Ой, я прэміумныя дастаўкі не даставіла ні адной. На жаль. О, толькі 38 з 108 типаў рэчэй я сфабрыкавала. Выпіла 59 тысяч миллилитров воды. Улила у себе 19 200 миллилитров крыві. З'ела 61 криптобіот. Час адпачынку 20 гадзін 21 хвіліна. 44 секунды. Много мы адпачывалі. Час гульні 65 гадзін 46 хвілін. Усяго мы даставілі 19,33 тонны. І гэта ўсё было ў 1214 пакунках. Мы выканалі 331 замову. Вось так. 45 разоў я калыхала Бібі. Атрымала 286 лайкаў ад Бібі. Найвышэйшы у нас з ёй узровень сувязі. Гэта яна, гэта ўжо зараз пацвердзілі, Луіза, дзяўчынка. Вось так вось 30 контрактаў заключылі. Зарэкрутавалі таксама 30 з 30. Узроўні максімальнага сувязі максімальнага ўзроўня 14. 1200 сувязяў з іншымі гульцамі. 441 лайк. 441 тысячу лайкаў я атрымала. Ад NPC 137 тысяч і ад іншых гульцоў 303 тысячи. Адзнака 316. Ой, сколькі лора. Ну, почитаем зараз. Так, почитаем. Эпизод 15. Tomorrow is in your hands. Заўтра у твоих руках. За 2 недели до гэтага. Well, look who's awake. Morning, Глядите, Sam. кто You'll be happy to hear проснулся. your vitals have stabilized and that you're well on your way to recovery. Not that it's your fault, but what I wouldn't give to trade places. We're all stuck in the president's office, working like dogs to get everything ready in time for the inauguration. But at least one of us is still free as a bird. You should head out. Make the most of it. Could even do some orders if you wanted. Might do you good to get back in the game. You may recall it was raining buckets back when you left for Amelie's Beach. We took a real beating at the time, but we've done our best to service the structures and vehicles in the area. So you know, any cargo that was stored in your private locker at a damaged facility should have been transferred to your private locker here at this distro center. Anyway, busy or not, we'll still be on the end of the line if you need us. And if you want some alone time,
we should be able to manage for now. Just make sure you're back in time for the big day, all right? See you then. Hey, Sam, you sure you don't have any unfinished business? Sam, I know you've been to hell and back and earned a break, but I've got a high priority request. Head to the distro center west of Capital Knot. You can review the details there. Ну, вось у нас уже куча замоў. Карацей, гэта прям перад вось гэтай інагурацыяй Дай Хардмана. То бок перад тым, як ён там плакаў перад намі, вось гэта ўсё. Вось. Ну і мы тут зараз можам нашы нескончаныя дастаўкі дарабіць. Энергетики. You okay? Все добре? Так. Так. Ну что? Та-та-та, поверни мой чип от террористов. Наконец-то знайшов його. Адві. Апошній чип. І самий тяжкий. Ён у знішченым торговым гандлёвым цэнтры. Там раней быў тэрмінал дастаўкі. Та-та-та-та-та-та-та-та. Яны знішчылі все пабудоўкі у гэтай зоне, так што ты не зможаш ні будаваць, ні карыстацца іншымі. Ой, маці нам піша пра дачку і вось гэтага яе жаніха. Магчыма, ты чуў, што дачка павярнулася да мяне, гаварыць, што яна павяртаецца назад дадому, но пасля гэтага яе хлопец павярнуўся і што ён шукаў яе. Так што я вырашыла расказаць ім праўду пра тое, што здарылася 5 гадоў таму, праўду пра тое, як яны сустрэліся. Сапраўдныя бацькі маёй дачкі былі забіты бандай металаломшчыкаў, бандай, у якой да якой яе муж тады, то бок яе муж быў у гэтай бандзе. Не, вось гэты яе жаніх тады быў у бандзе, ён тады быў хлопчыкам. Но ён быў тым, хто выратаваў яе жыццё. Ён пераканаў іншых заставіць яе. Я ўсё яшчэ памятаю, як ён трымаў яе руку, калі я знайшла іх, як напужаная яна была. Не. Вось муж вось гэтай маці, ён тады быў яшчэ вельмі молад, но ён, тады іх знайшоў. Выратаваў яе, хоць ён сам быў у гэтай бандзе.
ён вырашыў тады сысці ад іх і сам выжываць, но я не буду адмаўляцца, я не хацела іх абодвух браць. Так што я адправіла яго. Не, гэта все-таки жаніх. Гэта жаніх выратаваў дзяўчынку. Ён нямнога старшы яе, таму вось ён яе выратаваў. Карацей, так, все. Я была права, што гэта вось гэты жаніх, ён типа дачку яе выратаваў, і яна забрала яе, но яго яна не хацела забіраць, таму ён пайшоў сам выжываць. Магчыма, гэта лёс, магчыма, я пракляла гэты дзень. Магчыма, гэта лёс, но хоць гэта і быў прокляты дзень. Яны не памяталі у дарослым узросце ўжо адзін аднаго. Магчыма, траўма, і я сама нясла гэты груз. Нават калі я і хацела іх трымаць поразнь, я не нагадывала ім ні пра што гэта. Но пасля ўсяго, што здарылася, я зразумела, што гэта патрэбна было зрабіць, распавесці ім усё. Яны павінны былі ўспомніць усю праўду. То, што ён выратаваў яе жыццё, так. Но і тое, што без яго банды і не была бы патрэба ў ратаванні яе жыцця. Ведаючы праўду, могуць ли яны зноў памірыцца? Пасля гэтага яны вельмі доўга думалі, но потым сказалі мне, што калі ты кахаеш кагосьці, нічога іншае не мае вагі. Можаш у гэта паверыць? Так што я сказала ім, добра, хай яшчэ раз паспрабуюць, но гэта ім будзе непроста. Ну, і гэта і не павінна быць проста. Но я веру ад усяго сэрца, што у іх усё атрымаецца. Калі яны хочуць быць разам, я падтрымліваю іх рашэнне. Зноў, карацей, свадьба будзе, даражэнькі Сэм, спадзяюсь, што у цябе ўсё добра. Маці распавяла, што здарылася 5 гадоў таму. Гэта дзіўна, што ў мяне няма ніякіх успамінаў пра гэта, но я рада. Нейкія рэчы лепш і не ўспамінаць. Мне так падаецца. Яго банда забіла маіх бацькоў. Я не адмаўляюся ад гэтага, но не адмаўляюся ад таго, што ён выратаваў мяне. Ён взяў мяне пад руку і прывёў мяне да бяспекі. Я жадаю, што я магла... Хацела б я ўспомніць гэта як мінімум. Затых гэта будзе значыць, што мне трэба будзе ўспомніць і астатняе. Ён быў там для мяне 5 гадоў таму, і з таго часу мая маці была таксама са мной. За іх і іх любві я і выжыла. Так, секунду. І стала той, хто я цяпер зараз, сёння. Я перад імі ў даўгу. Но, мабыць, не перад всем, но ўсё ж такі. Я не павінна забываць, што ты мне таксама дапамог, Сэм. І я цябе таксама благодарна. Ва ўсялякім выпадку я павяртаюсь у той наш бункер. Больш ад мяне не збегчы. У меня ўжо ёсць план свадьбы пасля ўсяго. Віктор Фрэнд. Bona fide hero shit.
Ой, ты гэта зарабіў. Прайшоў увесь гэты шлях. Вітаю, Экіл. Так, гэта першая частка, і мы толькі што пабачылі тытры, і зараз Экві. Дзякуй. І мы толькі што пабачылі тытры, і зараз я буду тут падчышчаць усё, што я там не дарабіла. Плюс тут павінны яшчэ DLC быць якісьці. Будзем глядзець. Ты прайшоў з аднаго берага на іншы Амерыкі. Павінен прызнаць, я хваляваўся, што у цябе не атрымаецца. Вельмі цяжкая замова ўсё ж такі. І гэта было нелёгка для тых людзей, каго ты залішыў. Я гавару сябе, што не трэба цябе вініць ні ў чым. Гэта будзе нечэсна. Прабач, калі я калісьці сумняваўся ў цябе, ты сапраўдны герой сам. І большасць з нас ніколі гэтага не забудзе. Дзякуй. Інтэрв'ю. Пра павяртанне Сэма. О, гэта ўжо пасля гэтага сюжэту. Жаль, лакалізацыі няма. Так, жаль. Вельмі. Ну, як ёсць, так ёсць. Сам павярнуўся ў добрым стане, у бяспекі. Прайшоў прыкладна месяц з таго моманту, калі ён сышоў на пляж Амеліі. 30 дзён пошукаў для нас. Хаця для яго, мабыць, гэта адчувалася як вечнасць. Я не магу ў сябе ўявіць той ізаляцыі і тое гора, раз'юшанасць, дэспер. Ён адчуваў, таму што ён быў прымушаны там пакутаваць. Пакуты, аб якіх ведала толькі Амелія і Брыджыт. Так. Ну, таму і гуляем на ангельскай, а не там на польскай, або якосьці іншай. Сэм распавёў нам пра істоту вымірання. І як яна дазволіла чалавечнасці взяць гэтую паўзу. Но пасля гэтага ён амаль нічога нам не распавёў. Ну, не будзем на яго ні да чога прымушаць. Проста гаворачы, я чакаю, што мне падаецца, што там цяжка будзе нават зразумець што-небудзь, што ён нам раскажа. Но на дадзены момант апошні стрэндынг, апошні катаклізм мы гэта прадотврацілі. Нават калі яго пачатак і назаўсёды ўжо змяніў наш свет. Тысячы гадоў з гэтага часу, калі разумнае жыццё ўсё яшчэ будзе існаваць на зямле, і яны знойдуць нашы скамянеласці, яны, магчыма, дазнаецца, што Homo sapiens памерлі у 6-м выміранні. Магчыма, калі нам павязе, яны, мабыць, нават знойдзяць нашы запісы, якія мы залішым пасля нас. Усё яшчэ я не магу спадзявацца на тое, я не магу, мне застаецца толькі гадаць, сколькі яны зразумеюць пра нас і пра тое, кім мы былі. Пасля ўсяго наш розум, іх розум будзе адрознівацца ад нашага.
яны па-іншаму будуць бачыць свет і разумець яго, нашу ўселенную нават. Розныя формы існавання, розныя канцэпцыі таго, што гэта значыць быць жывым. І ўсё гэта прывядзе да розных канцэпцый таго, што гэта значыць паміраць. Но гэта нічога не значыць, но гэта нічога не будзе значыць, калі яны не зразумеюць, кім мы былі. Усё, што значыць, па майму меркаванню, гэта тое, каб яны хоць ведалі, што мы тут былі. Мажліва, ты ж калісьці падцягну і зможаш чытаць і кнігі в арыгінале. Так. Гэта добры бонус. Яшчэ можна серыялы глядзець. У гульні таксама гуляць. Тыц. Капец, мы ўсё гэта прачыталі. Не кніга, а Кінга. Уся. Прабач, Стівена Кінга. Прабач. Ай. Я ведаю, што пісьменнік такое існуе. Прабач. Дарэчы, я пакуль не чытала Кінга. Вось. Увогуле нічога, толькі глядзела. Старонку журнала номер 24. Цяпер мы ведаем, што гэта Хікс. Так, тут усё напісана. Год невядомы. Мой першы ўспамін — гэта пошук. Гэта тое, як я гляджу на дах нашага бункера. Не мой ребёнак, якой проста заўсёды плача. Страшна він піша, краще не читати. Ні, так у яго ёсць і не жахлівікі, ёсць і там штосьці такое больш як трылернае, дэтэктыўнае. Спачатку прывязвае табе да персанажаў, а потым вбівае іх. Ну, я прачытала песнь «Льда і полымя», калі што, так што мне вядома гэта ўсё. Вось. Прывязванне да персанажаў і потым іх забіванне. Не ўпершыню, скажем так. Так, Хікс. Першы ўспамін, ён ребёнак, якой заўсёды плача, і ўдруг, як быццам рука Бога з'яўляецца і знішчае гэтае стальное неба. Тата. Ён падымае мяне не бережна, а моцна. Я пачынаю чуць крыкі, нічога не магу разабраць. Ён не мой сапраўдны тата, я падумаў. Той памер, калі я нарадзіўся, а маці хутка пасля яго. Наша балезнь або штосьці такое, ад балезні, ад хваробы або ад чагосьці такога не ведаю. Яе брат взяў мяне да сябе у свой бункер, дзе толькі водар мачы і смерці. І ён прынёс мяне сюды. Тата нумар 2. Екві піша, я якось був час, що по параграфу читав, боявся, що він їх вб'є, а поки не дочитав, то в мені в голові вони ще живі. Так що, чим повільніше читають, тим довше вони живуть. Ну так, гэта добрая тактика. Ён ніколі не... Так. Ён ніколі не дбаў пра гэта. Ён быў непрываблівы, гвалтоўны чалавек гвалту.
у яго была толькі гнеў. Ён быў перапоўнены гневам, якому некуды было сысці. Ён спрабаваў любіць мяне у сваім выглядзе гэтага. Ну і я ніколі не ведаў гэтага. Не адчуваў гэтага. Татка расказваў мне, што наш бункер гэта быў наш свет і весь свет. І я верыў яму. Я вырас, думаю, што ніхто, акрамя нас двух, не існуе. Тады, калі я быў уже старэйшым, я пачаў задаваць пытанні. Простыя пытанні наконт таго, адкуль мы бярем ежу і вось гэтае ўсяго. І такога пендаля атрымаў. Ну і не толькі пендаля, і па галаве мяне ён так ударыў. Но колькі б ён не намагаўся, ён не змог выбіць з мяне гэта любопытства, гэтую цікавасць, зацікаўленасць у свеце. Адзін дзень я падглядзеў у яго манітор, і гэта быў мой першы погляд на той сусвет. Я пачаў яго распрашваць пра гэта і атрымаў за гэта много ляшоў. Но з часам ён падаўся, і напрыканцы ўсяго ён прызнаў, што там існуе цэлы свет, но толькі што там вось гэтыя тэмпаральныя дажджы везде і дэманы, якія цябе з'ядзяць. Потым я дадумаўся, што гэта яго вось гэты страх перад усім і забіў маю маці. Гэта ён забіў ёй галаву сваёй гістэрыяй наконт памерлых, якія ходзяць па зямле. І што адзінае бяспечнае месца гэта бункер 6 футаў пад зямлёй. Старонка 25 журнала Хікса. Моя маці даверыла мяне свайму брату, і ў яго не было ніякага выбару, акрамя расціць мяне так, як ён мог. Гаворыце, што хочаце пра гэтага чалавека, но ён адчуваў гэтае пачуццё доўга. Мабыць, ён нават штосьці адчуваў да мяне, якосьці добрае пачуццё, но чтобы гэта не было ў яго сэрцы, ён гэта ўсё паказваў сваімі рукамі, сваімі кулакамі хутчэй. І все надзеі і мары, якія ён меў для мяне і для нас, падалі ў нікуды вельмі хутка. Мы прызвычаілись да дзённай рутыны. Папярэджванняў, каб я аставаўся унутры. Всё гэта падкраплялось гвалтам, избіеннямі, каб дакладна данесці да мяне гэтую думку. Я думаю, інакш ён сапраўды верыў, што гэта быў адзіны шлях абараніць мяне, но я не жадаў працягваць так жыць. Ну, вось гэты маладой дух маладога хлопчыка. Ну і калі б я застаўся, я памер і целам, і душой. Мне павінна было, што це за інфармацыя. Тут інакш нам адвальваюць запісы, гэта могуць быць артыкулы з мінулага, гэта могуць быць штосьці напісанае персанажамі ў гэтым сусвеце. Гэта зараз журналы антаганіста Хікса і пра яго мінулае.
Вось, ну, мы, говорю, сюжет уже прайшлі, мы яго уже як это перабаролі. Вось, ну і я просто, мне цікава гэта ўсё чытаць, мне цікава чытаць лор гульні, і вось гэтае ўсё. Я пачаў адкладваць припасы у таямніцака, но ён мяне спаймаў. Залишилось прачытаць, што він пісаў. Так, разумею. Гэта быў пачатак самых жудасных пабояў. Ён хапаў усё і ўся, да чаго мог дацягнуцца, і выкарыстоўваў гэта як зброю. Разнасіў увесь наш бункер, нават разнасіў фурнітуру. І проста крычаў, як быццам рэзаны. І таксама ён і плакаў падчас гэтага. Я быў у кутке, у мяне летела ўсё, у тым чысле яго не ўстыг. Вітаю, Алексей. У тым ліку яго слёзы і слюна летела у мяне. Калі ён нёс усякае пра тое, што я не разумею яго боль, яго лайновую боль. Яго рукі на маёй шыі, цемра. Я ўжо ў цемру праваліваюсь, яго лайновую боль. Кухонны нож у маёй руке, потым ужо ў яго шые. Яго рукі, яго лайновыя рукі. Яны слабеюць, і проста так ён падае. Здуваецца як шарык. І вось ён на мне. Я спіхиваю яго з сябе і гляджу яго пустыя вочы. Шкляныя, напоўненыя яго болью і нашым стальным небам. 26-я старонка. Я не ведаў, як сябе адчуваць пасля. Я правёў усю ноч побач з ім. Мой розум пусты. Алексей. Так. Я зараз чытаю журналы Хікса, і мы ўжо прайшлі, дарэчы, гульню. Так, секунду. Тыц. Я не ведаю. Мой розум пусты. І ў кутке майго мозгу маленькі голас, якой заўсёды гаворыць, якой ціха гаворыць, што мне трэба пазбавіцца ад яго. Татка не гаварыў мне многа, но ён усё ж таки сказаў мне, што што ад цел трэба пазбаўляцца перад тым, як яны пачнуць разлагацца. А то прыйдуць прывіды і будзе выбух і все вось гэтае вось. Гэта была добрая кашмар. Гэта была добрая кашмарная казка на ноч. Но я ведаю, што гэта здарыцца, калі я залішу яго там. Смерць прыйдзе ў наш дом, і тут будзе толькі кратар. Яго водар пачынаў запаўняць пакой. Мне патрэбна было штосьці з ім зрабіць. Мне патрэбна было яго выцягнуць наружу. І так далёка, як мажліва. Я взяў яго пад рукі і паташыў яго ў гэты новы свет,
з гэтым новым небам. Больш пустой, вялікі пустой камені з декалькімі кустамі навокал. Горы, лайновыя горы. Там удалёку геральныя хмары кранаюць іх вяршыні. Мае калені пачалі здавацца, і свет пачаў круціцца. Но я ведаў, што гадзіннічак цікае. Вочы ўніз, трэба пазбавіцца тату. Я рухаўся крок за крокам. Я рухаўся, як казаць, павольна, калі пабачыў гэта хералій, якой сыходзіць з яго цела, з цела таты. Гэтай промені свету. У мяне скончыўся час. Я палажыў яго ўніз у грязь, но перад тым, як я яго адпусціў, у мяне было видение. Мае рукі ўсё яшчэ на яго целе знішылись, вапарызавались, ну, як быццам у туман ператварылись, пуф. І потым я адчуў іншую істоту, Біці, прывіда. Ён шоў павольна, но дакладна. Як быццам ён тут хадзіў з самага пачатку часу. Ахаронец таты. Гэта быў першы, каго я пачуў, но гэта быў не апошні. Доўга пасля гэтага я ўсё яшчэ адчуваў іх прысутнасць. Шосты сэнс. Развітальны падарунак таты да мяне. З часам яно прападала, но я ведаў, як я яго атрымаў. І я ведаў, як яго павярнуць. Усё, што мне было патрэбна, яшчэ адно цела. І у мяне вельмі добра атрымалася рабіць іх. Смерць, жыццё. Іх за маё. Добры размен. Карацей, ён, кажуць, быў серыйным забойцам. Так. Гэта трэба будзе адчыніць. Подождите-ка, что тут яшчэ? Bridges ID. Verifying ID. Click. Так, тут у нас 5:40. Ну, карацей, зараз пойдзем тады
Тут все зорки зарабляць. Тут 5 зорок? Фух, 5 зорок, все. Тады бяром гэта. І гэта. Stand clear. Vehicle ready. Order assigned. Have a pleasant journey. Have a pleasant journey. Keep on keeping on. Keep on keeping on. Restrict traffic. Have a pleasant journey. Keep on keeping on. Good morning, Sam. Так, мабуть, тут побудовать? Давайте побудуем. А то мало ли треба буде тут потім доставлять щось. Construction complete. Треба буде ще виробити речей. То нема душа. Я ведаю, куди мені треба, але я хочу ось тут ось побудувати таке.
сюди. Цудовно. Все, ось тут ось. І потім там побудуємо і одразу туди зможемо потрапити. Ось тут хтось уже побудував. All weapons will be locked until departure. All clear. Ні. Ладно, ні. Зараз. Короче, зараз я беру якусь-нибудь замову. Хутка яе дастаўляю туды у сталіцу па гэтым вось крюкам, які я... Ну, крюкам, ну, вы разумелі, карацей. Палётаем, карацей, зараз. Тады мне трэба... Weapons restrictions lifted. А, яно не бачить, мою гэту. Ладно, зараз погляжу.
Блин. Дрянно. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Weapons restrictions lifted. О, вон я. Что? И он не прорисовывается? Ну же. Дрянно, конечно, это было прям на... Ну ладно. Construction complete. Я ж тебе забриділа. Якого? Ага, ти не... Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. Так, план такой. Locked until departure. План. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Это все. Иди сюда. Я зараз літерально за секунду гэта заставляю, і ми працягваємо наш шлях. Не падай, не падай. Ты выскочишь. Так. Ой, тут уже дождь почался.
Где блютуз-то? Где он самый? Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying welcome to Capital Knot City. Proceed to distribution Ой, ну гэта center. было бы прыемна. Тыц, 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 и все, и на працы. О, автобус Турмайстерской. Не, ну тут же круто тое, што гэта калі вось ты прыйшоў і яно запрацавала, тебе не трэба чакаць, калі вось гэта будзе працаваць гэта рэльса. Так, все, зорочка готова. Hey, I got something for you. Это... Давай, давай. Лайтнинг Макквин. Так. Good work. New. Order assigned. Гульня ўсё ж конец. Так. Гульня ж усё, конец. Ну, не так прям скажу, не прям конец. Мне падаецца, у нас яшчэ гэты і на яшчэ адзін стрым таксама будзе контенту. Вось. Ну, як грынт. Мы тут уже 3 гадзіны катсцэн наглядзелись, можна і пагуляць, мне падаецца. Bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you.
Thank you, Sam. Safe travel. Good work. New? Угу. Ну, таму што я гэта ўжо бачыла много разоў. Таму скіп. Weapons restrictions lifted. А, ён ужо заапгрэйджаны? Нават заапгрэйджаны ён такі. Просто тут больш трэба, чым вось у мяне ёсць. Ладно. Едем далей. Так, у меня одно пытанне. А, яны тут паўсюль. Угу. По-моему, справа лепей шанец проехать, наколькі я памятаю. Угу, бачу, яны тут справа. Медленно, обережненько. Я зрозуміла. Дякую, Віня.
Да ну. Да ну. Ладно, иди сюда. Не зря взяла. Ай. Где? Ну что, напустилась? Капец. Ой, капец. Все зруйновано. А ведаеце што? Я зараз хочу зрабіць. Раз уж мы тут яго забілі. Construction complete.
не сюда? Ну ладно. Beginning scan. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scanning bridges on. Verifying ID. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Back. Thank you. Так, який там є заказ за гэта? По-моему, вось гэта. For your contribution. А не, моторчики тут. Угу. О. Гэта сюжетнае штосьці. Тады зараз сюды сганяем. Order assigned. Pleasant journey. Safe travels. Weapons restrictions lifted. Sorry, Sam. I can't allow you to build a structure there. Pick a spot outside the sensor ring and try again. Стоп, мне треба яшчэ. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Construction complete. Тиц.
Ой, я ж забыла вырабіць себе новый экзоскелет. Хуткасны або... Давайте хуткасны. Ну, давайте тады, мабыць, што там броню яшчэ вырабім. Ну, ось так. А я взяла отсюда замову? Ну так, взяла. Ось гэта все. Что у меня зараз? Так, чекать нема сенсу. Ну, попробуем проехать, но... Лучше всего треба буде заставить мотоцикл пройти пешком, забить там всех. Ой.
Ну что, ты идешь на меня? А где химикаты? Блин, я в руки одну взяла. Нажала. Блин, я забыла пальчатки еще скрафтить. Ну все, забыла, короче. О, як добра я доехала, поглядите. Я могу зараз зробить вось так. Тыц. И тыц. Хотя, выходь. Зараз кое-что зараблю. Попробую заработать. Та ну, у меня навіть тримається. Я трималась.
Construction complete. Я просто хвалююсь, що я зараз ляснусь сьогодні, так? Добре, кропка. Запас правила. Люди у нас. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. Welcome to Fort Knot City. Distribution center. Decontaminating suit. Rest is advised. Well, if it ain't... Угу. Так. Одна зорочка ёсць. Давайте яшчэ одну. Калі ласка. Не. Ну, для гэтага я будавала гэтыя зараз штукі, каб хуценька мы павярнулись. Так, нам трэба адпачнуць. Тын-тын-тын. Пошта. Та-та-та-та-та. Сам, я думаю, мне трэба распусціць тебе, як у нас тут справы. Хиральное сетево взорвало мой мозг. Настолькі яно лепей, чым я чакаў. Усе апошнія навіны, все гэтыя дастаўкі, все апдэйты ў сучасным часе без ніякай затрымкі да нас даходзяць. І зараз мы можам выкарыстоўваць энергію генератараў, каб трымаць нас у сеціве. Гэта змяняе ўсё.
І мы можам адпраўляць, атрымліваць розныя гэтыя прыпасы, розныя рэчы, нават без дапамогі другіх кур'ераў, як ты. Пакуль у нас будуць матэрыялы і граньны прынтер, каб гэта ўсё напечатаць. Ты павінен пабачыць, як у нас тут краны ўжо везде, горад, хутка ты не пазнаеш наш горад, калі запытаеш мяне. Шчыра гаворачы, амаль слезу не пусціў, як далёка мы зараз прайшлі. Ладно, я спыню сваю прамову. Галоўнае, што зараз лепей, чым было. Пабачымся пазней, Сэм. Ой, ты ўсё ж такі сапраўды вялікі даўстаўшчык. Хай, Сэм, ты штосьці неверагоднае. Дастаўляеш туды і сюды всё сам, збіраеш Амерыку зноў. Эх, было лепей, чым зараз, так. Та-та-та-та-та. Штосьці у цябе ёсць такое, што незвычайнае. Магчыма, гэта павязана з сувязю паміж табой прэзідэнтам і Амеліяй. Ну, тады я не ведаю, што гэта дакладна, на што бы гэта ні было. Яно выратуе свет, я гэта ведаю. Так. Ну, дарэчы, паказчык тое, што яны ўсё ж такі засекрэтылі гэтую інфармацыю пра прэзідэнтку і пра Амелію. Death Stranding Low Roar. 12 футаў або дзюймаў саундтрэка легендарнай відэагульні Death Stranding. У ёй ёсць такія трэкі, у гэтым саундтрэке ёсць такія трэкі, як I'll Keep Coming і Easy Way Out. Слушаю яго. Гэты саундтрэк 100% будзе адпраўляць супакойваючы душу аксітацын у вашу сістэму. І калі ён скончыцца, вы будзеце трымацца разам за всеми, хто будзе побач з вами. Ну, трымацца за рукі. Рэжысёр гульні Хідео Кадзіма адчыніў для сябе музыку Low Roar гэтага гурта выпадкова, пакуль ён браузер краму, музычную браузер, карацей, калі ён зайшоў у музычную краму ў Ісландіі, знайшоў іх музыку, іх запісы, іх там пласцінкі або дыскі, і выкарыставаў I'll Keep Coming у першым трэйлеры для гульні. Цудоўны прыклад таго, як стрэнды, як гэта, сувязі нашага лёсу робяць сваю працу. О, журнал невядомага чалавека, частка 3. Прызнанне Die Hardmana. Эксперыменты з Бібі. Гэта зараз было напісана, то бок недаўно. Эксперыменты з Бібі былі супер таемныя, ну, супер засекрэчаныя. І Бібі былі праваднікамі для хіральнай камунікацыі, таксама як і служылі ў сваёй эсэнцыі як чалавечае ахвяраванне. Брыджытс вырабляла бібі-поды, бібі-ёмкасці,
і некія з них знайшлі свой шлях да тэрарыстаў на захадзе. І яны самі выкарысталі ўжо гэтую тэхналогію ў сваіх мэтах. Гэтаму ёсць доказы ў тым факце, што поды зараз выкарыстоўваюць тыя поды, якія зараз выкарыстоўваюць тэрарысты, яны ідэнтычны тэм, які выкарыстоўваюць Брыджэс і яго супрацоўнікі. Ну і мы можам зрабіць вывад, што яны былі скрадзеныя. Сапраўдная прырода BT застаецца вельмі таямніцай, вельмі добра ахоўваючай, якую нікому проста так не гавораць. Гэта так было з самага пачатку. Таму нават пасля Death Stranding дзяржаўныя лица не ведалі дакладна, што гэта было act of terror, што гэта было дзеянне тэрора. Сапраўднай прычынай, відавочна, таму выбуху, таму Death Stranding было кесарева сячэнне, якое выконвалі на ўжо памерлай жанчыне цяжарнай, у якой мозг памёр, но цела яшчэ падтрымлівалася на жизнеабеспячэнне. Ну, як мы ўжо і чыталі. Лекар, якой рабіў гэту аперацыю, пабачыў першае BT, першага прывіда. Брыджэт, якую хутка пасля інаўгуравалі у прэзідэнткі, верыла, што можна выкарыстоўваць BB, каб даказаць всем, што BT прывіды сапраўды існуюць. Калі яна гэтую небачную нітку перацягнула ў свет, людзі могуць зноў аб'яднацца замест таго, каб раз'яднацца. Былі жудасныя рыскі, яна ведала, но калі Амерыка бы зноў была цэлай, BT нельга атрымаць схованымі. Калі б толькі мы ведалі, што бы здарылася, калі яна іх пакажа свету. Прабач, мне цяжка гэта чытаць. Мабыць, потым працягнем. Ну, мы працягнем зараз. Прабач за тое, што я так, мне патрэбен быў перапынак, я гатовы працягнуць. Эксперыменты з BB працягнулись пасля Stranding. Нават калі па афіцыйнай версіі іх зачынілі. Таму мы даведались, што BB былі не проста інструментам, з дапамогай якога можна бачыць BT. У іх таксама была моц аб'яднаць нас, прыяднаць нас да таго боку, да таго свету. Здольнасць, якая магла бы дапамагчы Амерыкі стаць цэлай зноў. Канешне, гэта былі нашы думкі тады. Но не все BB нараджаюцца роўнымі. У аднаго дакладна быў патэнцыял, і паказчыкі былі запрадзельныя. Так, ты ведаеш, аб ком я гавору. Ён быў абраны, каб служыць нашым первай ахвярай, но я не змог гэта працягнуць. Я не змог зрабіць гэта не з яго сынам. Не мог забыць гэту асабістую сувязь, каб выратаваць свет.
Так што я паспрабаваў выратаваць яго. Я перадаў прэзідэнтку, перадаў сваю краіну. І за мяне Кліф і яго Бібі памерлі. Магчыма, гэта кранала Брыджыт таксама, каб як яно не магло. Чаму яшчэ яна забрала гэтага маленькага Бібі, якой памер, і павярнула яго да жыцця, як свайго сына. Яшчэ адна хлусня, каб супакоіць нас. Но нельга прытваряцца, што гэтага не адбывалася. Не пасля таго, як Сэм сказаў мне пра флэшбэкі, якія ён бачыць, калі ён падлучаецца да свайго Бібі. Не пасля таго, як я зразумеў, што Кліф павярнуўся. Я зразумеў, што ён не шукае свайго Брыдж-бэйбі, но шукае яго сына, яго кроў і плоть. Но зараз ты ведаеш, чаму я пасвяціў сваё жыццё UCA. Гэта адзіны шлях, па якому я магу пачаць іскупаць свае грехі. Фір, страх як асалоджанне ад Дэдмана 3 гады таму. Разумееце яны або не, но людзі з нашай падшай нацыі пакутаваюць у рэзультаце сепарацыі і ізаляцыі. Таму таблеткі, саплементы аксітацына так важны зараз. Но не всем яны патрэбны, каб выжыць. Насамрэч, на апошнія даследаванні паказалі, што штосьці вельмі цікавае адбываецца. Павялічваецца колькасць людзей, у якіх страх гэта не стрэсавая эмоцыя, ад якога все пазбягаюць, но гэта нават добрый досвед, ад якога яны атрымліваюць асалоду і шукаюць яго. У людзях амігдала рэгулюе эмацыянальны водгук на страх. І таксама на асалоду. На стимулы асалоды. Некія навукоўцы тэарызуюць, што таму што за гэтых контрэмоцый, з-за таго, што ім кіруе адзін і той жа орган, можна так сказаць, мы можам, наш мозг можа канвертаваць адно ў іншае. Адпаведна, былі калі бы гэта кіравалася бы рознымі часткамі мозгу, то такая трансфармацыя была б немагчыма. У наш век, калі сувязі і гэтыя ніці, такія як біці, тэмпаральны дождж і тэрарысты, божахна, магчыма, здольнасць адчуваць страх як асалоду паслужыла палезнай мутацыі і адаптацыі нават. Я не бачу, чаму не. Карацей, так, чалавечы мозг адаптуецца. Егіпецкі погляд на мозг. Зараз мы думаем аб асабістасці і розуме, як аб самасвядомасці ў цэлым, феномен, якой адбываецца ў нашым мазгу. Но драўнія егіпцяне думалі па-іншаму. Яны верылі ў тым, што душа чалавека, яго духоўная эсэнцыя была ў серцы.
У рэзультаце у працэсе муміфікацыі даставалі все ўнутраныя органы, акрамя аднаго. І мозг таксама даставалі. Для егіпцян К чалавека прадстаўлялась, што К чалавека была ўнутры сердца, пакуль Х была зроблена з іншых органаў. І нагадвала аб плоці. Конечно, сучасная медыцына з гэтым не пагаджаецца. Но калі мы падумаем на момант, што бібі, якіх кур'еры выкарыстоўваюць пры дастаўках, і іх маці, у якіх мозг загінуў, да якіх яны ўсё яшчэ прыяднаныя, нельга ли сказаць, што гэта адварочвае нашу увагу ад мозга да сердца, ад утробы, пупавіны, у нашай мэце, каб бліжэй падысці да свету памерлых, што мы, магчыма, павяртаемся да вось гэтых старых практык егіпцян. Магчыма. Мне далі ачыўку, прачытайце 100 інтэрв'ю. Прыемна. Рэпатрыянты і войдаўты. Выбухі. 3 гады таму ад Хартмана. Я знайшоў вялікую колькасць старых справаздач, у якіх гаворыцца аб людзях, у якіх ёсць нейкія здольнасці, якія прывялі іх, здольнасці, за якіх ім далі назву рэпатрыянты. Як мы ведаем, калі чалавек і біці кантактуюць, рэзультатам становіцца войдаут, вялікі выбух, якой і з'яўляецца антыпод таго, што якой аналаг таго, што фізікі называюць annihilation event, event анігіляцыі, анігіляцыйны выбух, мабыць, яшчэ так можна перакласці. Гэта здарэнне анігіляцыі. Вось гэта здараецца, калі матэрыя сустракаецца з антыматэрыяй. І тады маса канвертуецца вельмі моцна і вельмі хутка ў энергію. Працэс вельмі эфектыўны, так як тая ж энергія, так як нейкая колькасць энергіі страчана ў працэсе прадукцыі нейтронаў або нейтрынаў. Падобна гэтаму у вайдауце вялікая моцнасць энергіі асвабаждаецца і рэзультуецца ў знішчэнні на велізарным маштабе, што і залішае вялікі кратар. Войдауты пачынаюцца з кантакта, но войдауты ад кантактаў з рэпатрыянтамі заўсёды рэзультуюць у маленькіх кратарах, больш маленькіх кратарах. Мы думаем, што гэта з-за таго, што энергія, якая страчваецца на пляжы, такім ж падобна да той, якая страчваецца пры прадукцыі нейтрынак у звычайным анігіляцыйным здарэнні.
І калі рэпатрыянты паміраюць, у выпадкі, калі паміраюць рэпатрыянты, гэта энергія гораздо вышэйшая. Дзіўна. Як жа цела рэпатрыянтаў выжывае? Гэта велізарная тайна, мы не ведаем. І пакуль мы не можам пра гэта каментаваць, пакуль у нас не будзе шанса вывучаць гэта на вопытах. Адзін вядомы нам рэпатрыянт, Сэм Стрэнд, былы супрацоўнік Брыджэс, які пакінуў арганізацыю некалькі гадоў таму. З таго часу падарожнічае па свеце ў якасці кур'ера. Я спадзяюся, што калісьці я яго сустрэну, улічваючы тое, якім бескаштоўным, якім ценным, вельмі каштоўным ён будзе у паляпшэнні нашага разумення сапраўднай прыроды пляжа і дэф-стрэндынгу. Там ёсць яшчэ, гэта потым. Потым будзем чытаць. Там многа яшчэ. Пакуль пагуляем нямнога. Ой. Beginning scan. Have a pleasant journey. Блін, мне трэба яшчэ адзін. Так, прабачце. Зробім адразу многа. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges.
Thank you for your contribution. Keep on beginning scan. Have a pleasant journey. Have a pleasant journey. Weapons restrictions lifted. Now then. Там ж, мабуть, тут треба було... Ну ладно, Weapons restrictions lifted. Construction complete. Так, і далі, я думаю, подавати ось на той, яка прямо перед нами. Наступний крюк. Чудовно. Апгрейд. Ну, по-доброму треба було б там побудувати, ну ладно вже. Як єсть, так єсть. Не хочу прям подвести.
нарываться. На вот это видео. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be decontaminated soon. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. А на что мне так много зброї дали? Ну ладно. Order assigned. Тыц. Забыла так. Перчатки зробити. Beginning scan. Have a pleasant journey. Keep on keeping on. Keep on keeping on. Weapons Ну, давайте restrictions lifted. возьмем. Быстренько доедем. Я тут как-то ехала, нет? Направо, направо. Ага.
Ну, спробуем. Я ж заезжала. Ладно. Не будем тут закутывать далее. До речі, я гарантую, ось мой обіцянок, ми не скончимо гэтую гульню, пакуль ми не дабудуем чашу. Ось. На том основном континенте. Тут знову вороги. Sam, all you need to do is get that transmitter to the terminal inside the factory. Submit it for processing, and the unit will attach itself automatically, enabling remote access. Що, тут нема входу? Ну, зараз все. Sam, we've cracked the latest door security codes. You know the drill. Just look for a panel near the door like before. Ой, блин. Як у минулый раз тут все стоят. Так же. Ой. Потому что это стелс якости этой. Ну что ён а-ля накидывая на веревку, но это было просто, что ён не прорисовался сам. А тут не пройти.
Зачиняем. Ну, гэтага не было ў першай часткі. Я думаю, гэта DLC. Коробка. Апельсины. Ну, ён паспрабаваў. Sorry, Sam. Looks like you triggered an emergency lockdown. Only way to lift it is to neutralize all the hostiles in that room. I don't need to remind you, but killing is a last resort. Треба их нейтрализовать всех. Ну, насамрэч трэба было б паглядзець зверху, дзе як тут яны стаяць. Разворачивайся. Разворачивайся. И ты так само разворачивайся. Ладно, пофиг. Что? Яны встаюць, их нельга связывать? Их нельга связывать, что? Я не зразумела, як гэта працуе. Так а што з імі тады рабіць, калі іх нельга звязваць? Пашукайце.
апошнія. А, іх трэба 2 разы. Блін. Все, зрозуміла мою помилку. That's that, then. I'm not seeing any other active hostiles in your vicinity. Get out of there and resume your search for the terminal. We need to establish remote access. Щось цікаве. Хай буде. Останнє не потрібно. Той бок. Бібі, прототипи. Fragile. Sam, terminal's in that room, isn't it? Submit the transmitter for processing. Терминал там, так? Трансмиттер передай для обработки. Great work, Sam. With the transmitter in place, we should be able to access and decrypt the remaining records. And now that the terminal is under our control, there's no need to worry about mules or anyone else stirring up trouble down there. We'll upload our findings to the data archive so you can review them later for yourself. Again, great work. Раблю гэтую запіс. Калі ты не павернешся. Прабач, я не магу стрымаць сваё абяцанне. Памятаеш, калі мы взяли гэтую лабараторію? Былі ўпэўнены, што Брыджэс больш не будзе рабіць гэтыя ахвяры. Я думала, што я смагу выратаваць Бібі. Я сапраўды думала. Но нельга скрасці скрадзенае жыццё, не так ли? Яны нарадзіліся ў гэтым свеце таксама, як ты і я. Яны заслугоўваюць другой шанец. Но напрыканцы мы толькі аднаго ребёнка дасталі, і яна доўга не пражыла. Яшчэ адно дзіця на маёй совесці. І яны
І яны нас падгаварылі дзеля гэтай новай Амерыкі. Гэта ўсё была ідэя віцэ-прэзідэнта. Брыджыт не ведала нічога пра гэта. Ты ніколі не можаш ведаць, хто сапраўдны вораг. Мне ўжо недолго засталось, калі ты можаш сказаць, рак. Апошняя стадыя. Калі ты занадта позна прыйдзеш, не рабі мне помнік. Адпомсці ім, хто пабудаваў гэтае месца. Ты мне патрэбен, каб даставіць паведамленне. Самай найлепшай і самай крупкай часткі мяне. Я малюсь, што яна выжыве. Прабач, я зрабіла ўсё, што змагла, но гэта было недастаткова. Но я павінна была паспрабаваць. Нават калі гэта значыла залішыць цябе. Нават калі я лішыла цябе маці, якой ты заслугоўвала. Спадзяюсь, ты носіш ужо другую місаю, так? Я думаю аб цябе кожны дзень. Калі нічога, я спадзяюсь, што ты у гэта таксама верыш. Я ніколі не перастала любіць цябе і ніколі не перастану. Брыджыт хоча пабудаваць новую Амерыку на целах забітых немаўлят. Я заставила свою семью, каб сабраць людзей, як ты. Каб зрабіць з вас салдат, які спыняць іх. Пітер, ты і моя дзяўчынка, вы можете весці шлях. Вы можете зрабіць лепшы свет разам. Ты можаш змагацца, і вельмі добра, я ведаю. Верце адзін аднаго, верце ў свае метады, верце ў сваё відзенне Амерыкі. І калі ласка, трымайце маю маленькую дзяўчынку блізка. Трымайце мою фрэджыл у бяспекі. Гэта толькі правільна. Ты як сын для мяне. Што робіць з цябе яе братам? Fragile, middle or mid-er. Это я мать. Успамін маёй любімай дачкі. Я заўсёды буду памятаць аб нашым часе разам.
Sleep sound, my darling. Спи спокойно, моя дороженькая. Блин, я не взяла. Тут могло бы... Тут столько можно побудовать просто всего. Бабочка. Мой любимый сын, якого забрали ранее за його час. Дочка. Ах, да я там столько всего пропустила. Ну ладно.
Так, план зараз наступний. Берем всі замови, які можемо ось той опашний портовий город, тому що там нам треба опашну зорочку отримати. І ось так зараз хутко постреваємося туди. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying. Welcome to Capital Knot City. Proceed to distribution center. Contaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Ой, ну, коли будемо бачити, побачимо яку-небудь там гэтий обов'язковий квест виконаємо, но ні. Магчыма, не. Thank you for your contribution. Beginning scan. Have a pleasant journey. Rest is advised. Have a pleasant journey. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scan bridges ID. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Weapons restrictions Треба lifted. зараться, Weapons заразите restrictions меня. lifted. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. Так, гэта мне таксама не трэба. Не. Блин. Thank you for your contribution.
Тележка, тележка, тележка. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scan and bridge weapons restrictions lifted. А жаль, что тут нельзя музычку включить, пока мы тут в этом занимаемся, ну ладно. Oh my god. Элитный курьер. Дякую. Па-па-па-па. Good work. New. Угу. Тады, я думаю, зараз пачытаем немного і ўсё на гэтым скончым.
О. Блин. Геймпад разрядился. Ай, так, что з ім рабіць? Ладно. Тады ўсё, тады скончым стрим. H for hot, C for cold. Yep. Controller has died, noticed. Тыц. Там пожахну. Зараз гэта будзе рабіць мне доўга, много. Так. Так. Я спадзяюсь, што зараз мы хуценька скончым. Тады все. Ну, як хуценька чытаем. Зараз. А там много чаго пачытаць, што ёсць. Так што вось. Ну і тут новыя колеры нам же дадалі. Колеры рэчаў. Гейм-овер, праца, дом. Ну, магчыма. Мы наконец-то можем изменить колер нашего костюму. Ну, срэбра добра выглядае. Чорный таксама добра выглядае. Ну, чырвоны такой, як брудны чырвоны. Шэрый. Блакітны. Розавы якойсьці не розавый. Такой, як персикавый больш. Будем як космонавт. Ну, тады зараз трэба заплечнік таким же зрабіць. Или золотым. Так, ну что тут у нас по лору? 2 поведомления. Чую, что ты жив и все добро, все позаду уже. Мы все хвалявались. Я атрымаў паведомлення з галоўнага штабу, што все, цяпер вся краіна у хіральным сеціве. Цяпер яны зробяць UCA афіцыяльным органам арганізацыі з інаўгурацыяй і гэтак далей. Ведаю, што дырэктар стане прэзідэнтам. Чую, што гэта сапраўдны буст маралі ўсіх выклікаў, так. І ён добрую працу, спадзяюсь, зробіць паміж табой і мной. Я думаю, што яны павінны былі цябе запытаць на гэтую пасаду.
Ты той, хто прайшоў у пекла і павярнуўся, каб гэта ўсё зрабіць. Так што, на мой погляд, ты павінен стаць галоўным босам всех. Віктор Фрэнк. Будучыня выглядае добра для Порт-Нот-Сіці. Хей, Сэм, Порт-Нот-Сіці расце... Ну, карацей, все квітнее і квітнее. Я же сказаў тебе пра гэтыя краны і ўсё гэта. Ну, гэта толькі пачатак. З такой колькасцю кантэйнераў, якія праз нас праходзяць, гэта челендж проста нам зараз усё апрацаваць. Мы працуем вельмі моцна, каб палепшыць нашу прадуктыўнасць, і я ганаруся тым, што магу зараз сказаць, што наш экспарт павялічваецца увесь гэты час, што значыць, што мы імпартуем усё больш і больш у адказ таксама. Вось што гэта значыць павярнуць назад краіну, так? Аб'ядноўваць людзей, пабудоўваць UCA. Я прывык думаць, што гэта ўсё проста якая-небудзь мара курыльшчыка. Но калі я бачу, што гэта ўжо зараз робіцца, крок за крокам, кожны маць яго дзень, нам нават ужо боты сюды дастаўляюць. Ну, і гэта не знак таго, што мы не самі тут разленілись. А калі гэта не знак таго, што мы тут уже пачынаем леніцца, то я не ведаю, што іншы знак. Ну, то, што боты ўжо пачынаюць дастаўляць. Я чуў, што некалькі ботаў да цябе былі прыкреплены. Я спадзяюсь, што ты добра імі карыстаешся. Дзякуючы табе і генеральнаму сеціву яны увогуле мы іх зрабілі. Яны могуць рабіць дастаўкі. Гаварю тебе, я не ведаю, што б мы рабілі без твоей дапамогі. Інтэрв'ю. От Фрэджайл моя мать Мизанга. Моя мать бросила нас, калі мне было 12. Таму так сказаў мне мой бацька. Но я не адчуваю, што гэта здарылася са мной. Для мяне гэта проста гісторыя, як быццам яна пра кагосьці іншага. Іншая трагедыя, не мая. Я амаль не памятаю яе ввогуле. Апошняя рэч, якая нас аб'яднала, гэта нашы парныя мезангі. Мой бацька сказаў мне, што яна была моцнай жанчынай і што яна ахвяравала всем дзеля мары аб Амерыкі. Краіне поўнай надзеі, дзе все жывуць у свабодзе. Гэта значыць, што яна ахвяравала намі таксама, запытала я ў яго аднойчы. Сердце истекае кроўю толькі да якога-то моманта. Ты павінна ўзмацніць сваё, калі ты хочаш залішыцца незламанай. Так ён мне адказаў. Мантра або штосьці падобнае на яе словы, па якім можна жыць, калі становіцца цяжка. Ён сказаў, што аднойчы я зразумею, не ведаю наконт гэтага, спадзяюсь, што ён праў. Оксітацын ад Віктара 2 гады таму артыкул і Порт-Нот-Сіці. Раней, калі здарыўся стрэндзінг, людзі не так выкарыстоўвалі умныя лекі, такія як оксітацын.
Магчыма, таму што яны не былі такімі ізаляванымі. Мы з братом Ігорем нас раздзялілі ад нашых бацькоў пасля першага вайдаута. Все перавярнула з ног на голову тады. Я быў проста рабёнкам, а ён быў яшчэ нават малейшы за мяне. Занадта малы, каб бачыць усё гэта. Калі мы праводзілі ноч за ноччу, хаваясь у тых руінах, гэта было цяжка. Но мы былі адзін у аднаго, трымалі адзін аднаго блізка, каб заставацца, каб захоўваць цеплыню. І гэта зрабіла той час лепей. Лекар гаворыць, што аксітацын працуе, гормон у целе, якой выпускаецца, калі мы дакранаемся адзін да аднаго. За яго мацері фарміруюць вельмі цёплыя сувязі з іх за сваімі дзецьмі, калі яны трымаюць іх і іншыя рэчы падобныя на гэта. Но калі камунікацыйныя сецівы не такія, якімі яны раней былі, гэта больш небяспечна, чым нават выходзіць наружу. І нават калі ёсць іншыя людзі, яны не вельмі хочуць рабіць, яны не вельмі прагнуць фізічнага кантакта. Калектыўны адварот за страху біці, прывідаў і вайдаутаў. Або мне так сказалі. Усё гэта мае сэнс. Калі ты і людзі ізаляваны, разброшаны, заўсёды ў стрэсе і ў небяспеке, у нас няма іншага выбару, каб замяшчаць наш аксітацын, якой не вырабляецца, запаўняць гэтую бездань, заставленую фізічнымі кантактамі з дапамогай хіміката TLC. Лайнова, не так ли? Я ведаю, што мы раней ваявалі за такія рэчы, як раса або рэлігія, но гэта ўсё засталося ў мінулым. Но нават гэта, магчыма, было лепей, чым жыць, як мы зараз жывем. Журнал 11 ад Хікса. Саманта Америка Стрэнд. Амелія. У той момант, калі я сустрэў яе, я ведаў, што яна павінна была зрабіць нас цэлымі зноў. Яна сказала, што мы зробім гэта разам, і нават падаравала мне падарунак. Бридж Бэйбі. Бібі. Гэта нейкі сэнсар біці, хоць ён і выглядзе як немаўлятка, толькі нараджонае, но гэта яно ім не з'яўляецца. Амелія гаворыць, што яно было народжана на пляжы і што гэта сувязь паміж нашым светам і тым бокам, паміж мной і ёй. Таксама, калі я буду трымаць яе заўсёды побач. Яна назвала яго новым дзіця для новай эры. Я больш не проста кур'ер. Я веснік для яе новага свету. Яна дала мне ўсё, чаго я хацеў, што мне было калісьці патрэбна. І зараз я свабодзен, каб аддзяліцца ад Fragile. Старонка 11 журнала Хікса. Бібі застаецца... Бібі нагадвае мне ляльку маленькую. Но гэта не... Господи. Но гэта не цацка. Я ўпэўнена ў гэтым.
Ён не памер, но і не жыў. Напалову чалавек, напалову штосьці іншае. Ён жыве паміж, як мумія. Кусок плоці, абернуты і скручаны, но ўсё яшчэ з б'ючымся сэрцам. Столько сімвалаў, з якіх можна абраць. Усе яны паказваюць на тое, што чалавечества дайшло да канца свайго шляху. Стрэндзінг быў нумарам 6. Я бачу гэта зараз. І столькі яшчэ больш. Вайдаўты, целан, якія народжваюць біці. Все гэта аспекты аднаго феномена, который існуе толькі дзеля таго, каб знішчыць нас з гэтай зямлі. Мы не можам спыніць тое, што ідзе. Гэта немагчыма. Уже нічога гэта не зменіць. Тое, што там ён хтосьці там рыскуе сваім жыццём, гэта проста, як казаць, справа дурака. Чаму ахвяраваць тым маленькім, што ў цябе ёсць, дзеля будучыні, якая ніколі не наступіць. Гэта такая растрата, і ў гэтым няма ніякага сэнсу. Амелія пагаджаецца, я ўпэўнен у гэтым. Я зноў сустрэў Амелію на пляжы, старонка 12. Я зноў сустрэў Амелію на пляжы і гэта націснуў на яе, каб яна мне больш адказаў наконт стрэндынга распавяла, но яна нічога не хоча гаворыць. Магчыма, ёй нечага больше не засталося аддаць. Магчыма, яна чакае, калі той час наступіць. Я не ведаю. Но і мне пофіг. Мы все ведаем, што мы не збегнем ад вымірання. Но мне цяжка пабачыць яе кропку погляда. Чаму яна прытвараецца, што яна тут перабудоўвае Амерыку? Чаму, як быццам яна адварачваецца ад непазбежнага? Калі ёсць яшчэ адзін слой у гэтага ўсяго, я не магу яго пабачыць. Я ўжо хворы ад гэтага ўсяго. Калі яна не распавядзе мне все свае планы, я тады буду думаць аб найгоршым і сам тады штосьці пачну рабіць. Сам дам чалавечеству coup de grâce. Карацей, я сам все знішчу. Просто мне павінна моц дзеля гэтага. Старонка 13. Дарагі дзённік, сёння я падарваў ядзернай зброі Middle City. Просто знішу яго з мапы. Я сам, відавочна, не занёс бомбу, Fragile занесла. Як добры маленькі кур'ер. Я ўпэўнен, што яна была здзіўлена, но не павінна была. Смерць і разбурэнне частка чалавечага стану. І аб'яднанне людзей разам толькі пагоршвае гэта ўсё. Будзь абярэжна наконт сваіх жаданняў, так ли? Як быццам нашы тыя, хто былі да нас, прыйшлі з старога свету да новага і прынеслі свае старыя хваробы з імі. У каранных людзей не было імунітэта, і больш чым палова памерла проста за секунду. Бэм!
Бум. І мы толькі з тых часоў мы толькі прыдумваем найлепшыя і больш хуткія метады, каб забіць адзін аднаго. Гэтая сеціва гэта яшчэ адзін інструмент, каб хутчэй прыблізіць наш канец. Гэта заўсёды была лагічным быў лагічны вынік нашых намагань, маіх і Фрэджэл. Магчыма, таму, калі я з ёй пачаў супрацоўнічаць, мабыць, дзеля гэтага я і пачаў з ёй супрацоўнічаць, магчыма, таму што у сваім сэрцы я ведаў, што я ўсё будую дзеля гэтага. Старонка 14. Сэм Портер. Дзе нават пачаць? Думс, репатрыянт, адзіночка. Сводны брат Амеліі. Мазарфакер. Уяўленне, якое я зараз бачу, гэта тое, што ён адзіночка, хто знайшоў сэнс у тым, каб быць добрым самарыцянінам. Так, я намагаўся я сам намагаўся быць такім аднойчы, апрануць гэтую маску. Маленькая Амелія, салодкая маленькая Амелія, но Амелія, яна верыць у яго гэтыя дзеянні, што ў яго ўсё ж такі ёсць штосьці, што дапаможа зноў перабудаваць Амерыку. Я вось вам што распавяду. Чым больш я гляджу на гэта, тым больш мне падаецца, як быццам ён сапраўды ў гэта верыць. Маць яго. Ва ўсялякім выпадке ён проста хадзячы мертвец, нават з дапамогай Амеліі. Ён ужо хутка будзе ў цэнтральным ноце, у цэнтральным горадзе. І ў тую ж секунду, калі ён пакажацца, я кучу біці на яго голову накірую. І гэта месца апынецца ў кратар. І потым бай-бай Сэмі Портер, бай-бай Бріджес, бай-бай экспедыцыя. Старонка 15. Сэм усё яшчэ жыў. Ой, блін, трэба было... Я зараз уключу музычку, і мы хоць не так будзем сидзець сумна. Хоць там і сумна ўсё, но ўсё роўна. Ой, так, прабачце, многа гавор. Сэм усё яшчэ жыў. Нават Войдаут не можа спыніць репатрыянта. Проста палкі ў мае калёсы, у мае кола. Другая экспедыцыя была знішчана, відавочна, но Сэм рада накіроўваецца на захад у адзіноце. Якое вар'яцтва, на мой погляд. А магчыма, ён проста ў адчайні. Усё яшчэ я не магу зразумець, чаму перабудаванне нацыі так важна для яго. Ну і пофіг. Калі хоча, тады хай працягвае. Нават калі усе іншыя яго падтрымліваюць, гэта нічога не вырашае. Канцоўка ўжо была напісана. Мы ўжо ўсё запланавалі, як усё пойдзе далей. Но толькі думс недастаткова. Дум здольнасцей. Мне патрэбна вялікая моц,
каб скончыць гэтую працу, каб накіраваць агонь і астатняе на гэтую сучасную Содом і Гамору. Старонка 16. Хікс. Я знайшоў праўду наконт Death Stranding. Здольнасці Амелі ніяк не павязаны з Думс. Яна сама інкарнацыя знішчэння, разбурэння. Ангел Death Stranding. Істота вымірання. Я разумею цяпер маю сапраўдную ролю. Мост, якой даставіць яе кару на гэты свет. Палач напрыканцы ўсяго. Ніхто не ведае, нават Сэм, но яны даведаюцца. Старонка 17. Сэм прыбыў у Порт-Нот-Сіці. І нават з Фрэджэл. Толькі б падумаць, што я сустрэў іх там. І прынёс біці або двух разам. Настаў час, каб я паказаў Бріджесу, якім моцным я стаў. Ну же. Пачнем нашу анігіляцыйную вечарыну. І калі гэта ўсё скончыцца, ніхто не застанецца, акрамя мяне, Амелі і канца сусвету. Старонка 18. Божах, на гэты Сэм, я такой упёрты. Ён не з тых, хто скончывае на паўпуці. Падаецца, што Амелі ён таксама прыглянуўся. Яна намагаецца змагацца з сваёй сапраўднай прыродай, перагарнуць гэтую старонку, перагарнуць скрыпт, сцэнар. Ну гэта нічога ёй добрага не зробіць. Якая розніца паміж тым, што ўсё скончыцца заўтра або мільёны гадоў у будучыні? Гэтай планеце 4,5 біліёнаў гадоў. А гэтай уселеннай хто ведае колькі? Усё чалавечства гэта проста адзін міг у іх маштабах. Таму у чым нават у чым сэнс змагання за гэты міг? Во всяком выпадке Сэм и Фрэджэл добрались до Лейк-Нот-Сити, что значит, что так само добре. Здесь моя старая партнерка. Пора нагадать своей старой партнерке нашу историю. Прогуляемся по кратеру, якой яна той дапамагла стварыць той ядзернай зброі. А калі падумаць, магчыма, Сэм павінен взяць яе з сабой. Так, я думаю, што я запрашу у яго спецыяльную дастаўку. Старонка 19. Ну лайно, Сэм и Фрэджэл знішчылі мою выбуховку до таго, як яна выбухнула. Нават калі яны не пабачылі праз маю маску, магчыма, штосьці выдала яе. Магчыма, тое, што я прямо напісаў усё на тэге. Я ведаю, што я павінен быў затрымаць сябе, но камон. Хто ўвогуле чытае гэтыя рэчы?
І зараз ён ужо на паўшляху па пабярэжжю. Ну, хутка ён ужо будзе ў маіх лесах, і мои хлопчыкі яго не прапусцяць. Ён... Господи. Регрет. Ён пажалее аб тым, што сувязаўся са мной і маімі хлопчыцамі. Сторонка 20. Што за лайновы шторм прыцягнуў Сэма ў сябе? Суперсэл, суперячэйка, што гэта? Я прям перад гэтым падлучыўся да свайго бібі. І ўсё пачало трасціць і мігаць, і ўсё пайшло по боку. І потым там было яшчэ штосьці вельмі дрэннае. Нават мне не патрэбен бібі, каб гэта зразумець. Сторонка 21. Я наконец-таки захапіў Амелію. Яна ў паске ў Эджнот-Сіці. І побач з ёй арда біці. Яна цяпер нікуды не сыдзе. Цяпер я паклапачусь добра аб ёй, аб маём салодкім маленькам ангеле смерці, маёй істоце вымірання. У нас вялікія планы у мяне і ў яе. А дзеля цябе, самі бой, ты даведаешся, што гэта значыць сапраўды пакутаваць. Сторонка 22. Добро пожаловать у Эдж, Сэм. Ты тут сапраўдны мудак, но я павінен прызнаць, што у цябе ёсць штосьці, гэтая упёртасць. Ты нагадваеш мне самого сябе. І ў сувязі з гэтым, таму што мы раздзяляем сувязь да Амеліі. Яна падаравала цябе гэты лавец сноў, а мне маё кіпу. Но ты ніколі не бачыў яе лік, не так ли? Ніколі не глядзеў яе ў вочы і бачыў яе у тым вобліке, не бачыў яе сапраўды той, кім яна з'яўляецца. Час прачнуцца і адчуць гэты водар попелу, самі бой. Час мне распавесці цябе і всем вам праўду, якая хаваецца ў сэрцы Стрэндынгу. Цябе гэта спадабаецца. Я толькі пайду, адпачну нямнога у цэнтры дыстрыб'юцыі. Я бы на твоё месца пайшоў бы адпачнуў немного ў цэнтры дыстрыб'юцыі. У нас тут апошні наш шоудаун зараз прыйдзе. Наша апошняе спатканне. І ты хочаш быць у добрым стане дзеля яго. Просто не заставляй мяне чакаць доўга. Чуеш? Сторонка 23. Ты цяпер адзін. Ты страціў усё. Свою маску, яе кіпу, бібі, ляльку. Всё. Ты думаешь, что у тебя есть здольность? Что ты был тым, чий лёс был вести всех у вымирания. Ну и вось ты тут один. Ты думаешь, что ты контролировал, кіраваў всем? Что гэта была твоя роля, твоя мара?
у адным крокі да перамогі, у аблівенні для всех. Вестник, палач, лялька. Хорош God Particle, частка Бога. Ха. Якое глупое імя для глупого шута. Гэта была твоё жыццё, Хікс. Твоя гісторыя, якое распавядай поўны ідыёт, поўны гукаў і ф'юрі. І божухна. Зараз. У меня уже мозг не працуе. Геймпад, не выключайся. Праведной лютости. Вось. Глупое імя для глупого шута, якой быў полон праведнай лютасці. Вось. І гэта не сведчыць ні аб чым. Яшчэ яго журнал Трун нумар 1. Невядома, калі было напісана ад Хікса. Галова той суполкі, якая пазнала мои таланты і адшукала мяне, была жанчына, якая звала сябе Кофін. Трун. Тое, што яна мне распавяла, божухна. Карацей, маці Фрэджайл знайшла Хікса, яго не выгадавала, а навучыла ўсяму, што яна можа, і вось гэта ўсё з дастаўкамі і з бібікамі, то бок ад яе ён дазнаўся пра гэта ўсё. Тое, што яна мне распавядала, божухна. Я пачуў, што Брыджэс хацела перабудаваць Амерыку, і ўсё гэта было бы добра і для мяне. І ніяк бы не ўплывала на маё жыццё. Я быў накірован на тое, каб проста жыць у сваім маленькім коле, проста выжываць і не лезці нікуды. Но Кофін, яна мне іншую гісторыю распавяла. Яна, карацей, гэты клубок распутала. Яна сказала, што Брыджэс накіроўваецца зноў штосьці дрэннае зрабіць гэтым светам, і што іх план перабудоўваць Амерыку уключаў ахвяраванне людзьмі. Нават не людзьмі, а яшчэ ненароджанымі дзецьмі, так названымі бібі, якіх везлі ў одну лабараторыю, каб забіць іх. Яна са сваімі сябрамі нават самі рабілі дастаўкі для іх. І гэта віна паглынала яе зажыва. Так што Брыджэс выкарыстоўваюць гэтых дзяцей дзеля сваіх мэт. Яны і татка бы з імі пасябравалі. Но не Кофін. Падаецца, што яна і яе каманда, гэта яны пачалі гэтай тэрарыстычнай атакі, но яна не глядзіць на гэта так, не называюць гэта тэрарызмам. Я таксама. Калі Брыджэс робіць тое, што яна... Калі Брыджэс і сапраўды робіць тое, аб чым яна гаворыць, тады
хтосьці павінен зрабіць іх адказнымі. Я не прав? Няма ніякай каштоўнасці у фальшывых сувязях. Асобна, калі гэта каштуе так багата. Нейкія рэчы не павінны, чалавек не павінен прапускаць нейкія рэчы. Так што я буду стаяць з ёй, з Кофін, і дазволю ёй, і пайду за ёй. Нават калі я буду гэта рабіць у таямніцы, у сакрэце. Старонка другая. Кофін дала мне місію. Мы разышліся. Яна взяла каманду і атакавала... Господи. Я уже забываю базовые слова. И атаковала завод по виробництву бібі. Усё павінна было, у іх был добры план, усё павінна прайсці як па гадзінніку. Выратаваць дзяцей, спыніць працу завода. І ўсе павяртаюцца дадому. А потым Брыджэс усё падаравала. Увесь гэты завод. Знішчыла у всех і всё у адзін міг. Відавочна, гэта не тая гісторыя, якую яны распавялі. Змест гэтага яны анансавалі, што негледзячы на гэтае жудаснае знішчэнне і страту жыццё, яны наконец-то змаглі знішчыць тэрарыстаў. Або штосьці такое. Но яны не ведаюць, што Кофін выжыла. Спадзяюсь, што гэтай тунэлі, якія яны пабудавалі пад зямлёй, вытрымалі лепей, чым чакалася. Невядома, што яшчэ там хаваецца. Невядома, што яшчэ там захавана. Но я не чуў вельмі доўга нічога пра яе. Лепей трымаць дыстанцыю і дазволіць Брыджэсу думаць, што яна памерла. У мяне ёсць мая місія, ўсё ж такі. Трэба накіроўвацца на захад і надзець маску добрага кур'ера яшчэ немнога. І насіць маску добрага кур'ера яшчэ немнога. Адзін шлях да выратавання бібі — гэта спыніць Брыджэс. І як гэта? І адпомсціць за Кофін і яе дачку. Нават калісьці, калі мы з ёй перасячэмся, цікава, сустрэнемся ли мы калісьці? Магчыма, у сне. Бэкграунд Дай Хартмана. Невядома, хто гэта напісаў або калі. Военная запись США. Джон Блэк Маклейн. Імя Джон Блэк Маклейн, нацыянальнасць амерыканец. У Маклейна заўсёды былі сярэднія адзнакі у фізічных і ментальных тэстах. Яго таланты былі прызнаны капітанам Кліфардам Ангерам, хто абраў яго для сваёй спецыяльнай праграмы трэніравання. Пад Кліфардам Ангерам Маклейн удзельнічаў у декалькіх місіях,
падчас якіх ён заслужыў рэпутацыю за тое, што ён выжываў супраць всех перашкод. І тады ён і атрымаў свой нікнейм, сваю мянушку Дай Хардман. Старонка другая яго бэкграунда. Наступная інфармацыя наконт Джона Блейка Маклейна. Наконт яго смерці была знойдзена пры актывацыі хіральнага сеціва. Тут няма ніякіх каментароў або інтэрпрэтацый. Все асабістыя дадзеныя ў афіцыяльных дакументах наконт гэтага суб'екта індыкуюць, што ён памер. Но нават пасля рэканструкцыі і збору ўсіх дадзеных з дадатковых крыніц мы не змаглі пацвердзіць крэмацыю яго цела. На жаль, справаздачы з крэматорыяў так далёка ў мінулых немагчыма атрымаць справаздачу з крэматорыяў з-за таго, што той крэматорый быў знішчан падчас дэфстрэндынгу. Хаця магчымасць таго, што цела пачало разлагацца і трансфармавалася ў BT, мы не можам гэту магчымасць закрэсліваць. Но гэта магчымасць вельмі невысокая. Іншымі словамі, у нас няма ніякіх доказаў, што суб'ект насамрэч памер. Вялікая колькасць дадзеных пра гэтага суб'екта была знішчана або зменена. Но наше даследаванне прывяло нас да вываду, што жывы індывід, чалавек, хто вельмі падобен до гэтага памерлага, існуе. Далейшы аналіз генетычных абразцоў пацверджвае, што ДНК полностью супадае з гэтым Дай Хардманом. Кейс, зафіналіла? Так, зафіналіла. Но мы яшчэ пойдзем все зорачкі будзем дазбіраць зараз. Но я не ведаю, я зараз дачытаю і потым пойдзем па зорачкам, не пойдзем, хз. Там немного залишилось, і пара яшчэ такіх даставак. Напрыклад, піца трэба даставляць, вось гэта ўсё. Кейс-рэв'ю Кліфа Ангера, часціна першая. Капітан Кліфард Ангер, былы ваяўнічы супрацоўнік амерыканскай арміі, з гонарам яго з гонарам ён скончыў службу. Яго застрэлілі у дзяржаўным у дзяржаўнай базе пад назіраннем галоўных, карацей. Трэба замеціць, што до гэтага вываду ён поўнасцю супрацоўнічаў з дзяржавай і з нашымі даследаваннямі і ўнёс вельмі многа у працягваючыся даследаванне наконт BB. У дзень інцыдэнта Кліфард Ангер удзельнічаў у эксперыментах. Ён узяў BB у заложнікі
і забарыкадаваў сябе ўнутры аднаго з пакояў. Ацаніўшы стан сітуацыі, прэзідэнтка наказала, што што яго патрэбна затрымаць негвалтоўна, каб не пашкодзіць Бібі і яму. Ага, конечно, мы бачылі, як негвалтоўна у косках. Но гэты прыказ быў парушан напрамую тагдашнім саветнікам прэзідэнткі Джонам Блэкам Маклэйнам, якой выстраліў і застраліў Кліфарда Ангера. Капец, якой гэта было не так. Пасля гэтага інцыдэнту Маклэйн адказаўся здавацца і збег. Яго аб'явілі дэзертырам. Яго не змаглі знайсці, но пошукі былі скончаны, калі іншае даследаванне прывяло даследаванне суіцыда, што знайшлі цела памерлага ад суіцыда, і ён вельмі у яго быў той жа номер, што і у Маклэйна, номер сацыяльнай бяспекі. Цела была крэмавана пасля фізічнай ідэнтыфікацыі. І цела была адразу крэмавана, і немагчыма было фізічна яго аглядзець, каб пацвердзіць, ён не гэта або не. Старонка другая. Кейс Кліфарда. Дело Кліфарда. Джон Блэк Маклэйн стаў камандырам. Джон Блэк Маклэйн служыў под капітанам Ангерам, калі яго прынялі ў амерыканскія спецыяльныя сілы. Маклэйн вельмі добра сябе заявіў у сваіх трэніроўках і ў місіях. Заслужыў сябе вельмі добрыя водгукі і рэпутацыю як выжывальшчыка народжанага, як прынароджанага выжывальшчыка, якому можна было бы даверыць нават у найгоршай сітуацыі. І ён, карацей, выжыве. У той час, калі капітан Ангер сышоў, Маклэйн быў абраны, каб служыць як спецыяльны саветнік прэзідэнткі Брыджыт Стрэнд. Яго галоўнымі абавязкамі была яе бяспека. Ён адразу пачаў быць вовлечённым у ініцыятыву Брыджыт-1, якую і будавала прэзідэнтка Стрэнд. Некалькі дзён пасля інцыдэнта з заложнікамі падазравалася, што Маклэйн калабараваў з капітанам Ангерам, каб скрасці Бібі. З таго часу было пацверджана, што Маклэйн актыўна скампраметаваў пратакол бяспекі
такім чынам, каб яны дапамаглі капітану Ангеру у яго спробе пабега. Тады магчыма верагодна, што Маклейн забіў капітана Ангера, калі іх план не здзейсніўся. Хоць іх матывы нам зараз невядомы, спекулюецца, што капітан Ангер меў кампрамат наконт свайго бывшага субардыната, свайго бывшага салдата, якой ён і выкарыстаў, каб падкупіць Маклейна і каб ён дапамагчыў яму скрасці Бібі. Калі план праваліўся, Маклейн забіў капітана Ангера у гэты момант, каб ён не падставіў яго, што типа вось ён мне дапамог і вось гэта далей. Потым Маклейн зразумеў усю сітуацыю і абраў сам знішчыць сваё жыццё, чым пабачыць последствия своих дзеянняў. Старонка номер 3. За усяго таго, што здарылася пры забойстве капітана Ангера і за суіцыда Джона Блэка Маклейна, прэзідэнтка Стрэнд узяла прамое кіраванне над Брыджэсам, каб працягнуць эксперыменты над Бібі. Калі арганізацыя павялічвалась, іх абмежаванні былі паменшаны, яны сталі арганізацыя стала галоўным апаратам бяспекі прэзідэнткі, элітнай арганізацыі пад яе прамым кіраваннем. Яна была прысвечана місіі амерыканскага рэканструкцыянізму. Новы дырэктар хутка быў назначаны, каб кіраваць Брыджэсам, чалавек, якой толькі вядомы пад мянушкай Дай Хардман. Так, ну што, на гэтым зараз усё, потым тады працягнем як-небудзь. Я не ведаю калі, но працягнем. Потому што ўжо 7 гадзін, я ўжо не магу, прабачце мяне. І чытаць ужо не магу. Так што все, ідём у рэйд. Дзякуй всем, што глядзеў. Лепус, не, мы ідзем у рэйд. Мы ідзем у рэйд да цябе. Ладно, я яшчэ не націснула. Да я хацела. Ой, куды пойдзем тады? У нас уже 7 гадзін стрыма. Прабачце, но я уже все, я уже не могу. Вітаю всех, так. Та. Ну, пошлите. Прабач, Візантик, я уже натисну. Ну, просто у Шаграэля только 3 гледача. У Лілі Скека, по-моему, нават больше, чем у него, так что... Карацей, я скончила галоўны сюжет, но мы яшчэ немного сходзім да Шаграэля, так ідём. Но мы яшчэ, будзе яшчэ адзін стрым, дзе я буду скончваць все сайды, атрымаю все зорачкі, вось гэтае все. Я не ведаю, DLC вось я зараз выканала, або яшчэ будзе далей якосьці DLC, працяг яго. Ну, паглядзім. Дзякуй всем, хто глядзеў. Спадзяюсь, Twitch не заруйнуе гэты запіс, таму што ён заруйнаваў гук мінулага запісу. Стрима, на жаль. Ну, другой паловы мінулага стрима. Но, ладненько, все. Мне трэба бегчы, так што дзякуй всем і па-па.